Галасы. Спадарства, усіх вітаю. Сёння мы у гостях у Михася Чаркаса. Вітаю. Михась, вітаю. Вітаю. У мене є одразу цікава історія, зв'язана з тобою. Історія про те, як ти мене розчарував. Приймається. База, да? Ну я пайшов тоді. Не можу вже. Ні. Я упершыню, коли убачив тільки твій профіль, ранее у тебе було інше прозвище у Так. профілі. Якое? Сорока. Сорока. Ось. І я, коли тільки побачив твій профіль, я таки думаю, божухна, як кльово. Михась Сорока. Ну ось, гучить же неймовірно. Одразу ось з пахом этого дикого полювання. Ну, для мене, принаймні. Ось. А потім я ніяк заходжу в профіль, гляжу Михась Чаркас. І я думаю, божухна, а що це таке здарилося? І я зрозумів, що ось твоє сапраўднае прозвішча гэта Чаркасу. Я тады адпісаўся, думаю, просто няхай оно. Ну ладно, але потым я паглядзеў, што цікавінак у гэтым у тваім профілі да халеры і падпісаўся назад. Дякую. Ось, таму не, ну профіль агняны. Можа, ёсць нейкая гісторыя? Ну, я думаў, што я расчараваў тым, што я афіцыйным правапісам пачаў пісаць, а тут так, ну... Пра гэта яшчэ будзе. Дякую. Ну, знацца, да ўсё проста, ну, прозвішча, ну, па маці Сорока, у маёй маці было прозвішча Сорока, і оно мне вельмі падабаецца, вось, як бы, і таму я так і напісаў, я ж не ствараў Інстаграм з мэтаю весці блог. Я просто, ну, вось у мяне быў Інстаграм, я просто штосьці цікавае спачатку туды пісаў. І калі я туды напісаў штосьці, ну, цікавага, людзі пачалі далучацца, а прозвішча, ну, вось оно такое ўжо засталося доўгі час. І я чаму памяняў, дарэчы, назад, таму што шмат хто казаў, што, ну, у мяне ж подпіс інстаграмны, вось гэта, ну, вось аккаунт, там напісана Царкасаў. Вось. І шмат хто казаў Каркасаў. Вось. І мне, ну, не вельмі гучыць, таму я вось напісаў Чаркасаў, плюс зноў жа я пачаў выкладаць штосьці больш адказнасць, ну, больш адказнасці з'явілася, і таму так, усё проста. Вось. Але я згодны, ну, прыгожа. Вось. Это я не пабраўся шлюбам, калі што, не, ўсё. У мяне вот падвоенае прозвішча, у мяне таксама, у мяне Ярашта. Прозвішча бацькі, так. А Каранец гэта прозвішча маці, то бок я вот, мне было 25 гадоў, я тады вот якраз кады змяняў гэты пашпарт, тады я сабе такой хачу сабе падвойнае, бо мне дуже падабаецца вот Ягор Яраш Каранец. Ну, прыгожа. Ну, я падумаю, што да прозвішча Сорока, але, ну, на вялікі жаль, расчарую зноў, гэта не сапраўднае прозвішча. Ўжо выбачайце. Ладно. Нет, ну просто мне кажа дуже такой Михась Сорока, просто вот у гэтым ёсць вось гэта нейкая асалода. І я смакаваў, але калі ты прыходзіш кудысьці ў нейкае беларускамоўнае асяроддзе, там кажуць Каркасаў, ну, лепш ужо я буду Чаркасаў, чымся Михась Каркасаў. Ну ладно. Сорока не ўсе казалі, калі што. Таму што, ну, я выбіраў. Вось, сэрцам выбраў, усё. Ясно. Слухай, вось такое першае базавае пытанне, умоўна. Як даўно гаворыш па-беларуску? З 2015-го я тады пачаў. Прыкладна 10 гадоў. Скора 10 гадоў. Вось. Ну, я паступіў на першы курс гістарычнага факультэта. Вось. І, ну, проста, што гэта гістфак. Я, як бы, у мяне не было выбару, трэба, ну, гаварыць па-беларуску. Беларускамоўны? Ну, не, ён, ну, расійскамоўны быў. Але, ну, гэта ж, ну, адказнасць, гэта ж моя асабістая адказнасць. Былі людзі, якія таксама спрабавалі гаварыць па-беларуску. Мы гаварылі вельмі жудасна, калі што. Вельмі жудасна. Але, ну, трэба было спрабаваць, іначай оно ўсё адно не атрымліваецца. Вось. Ці не выходзіць, іначай кажучы. І таму была нават пауза, дзесьці, ну, я не ведаю, колькі месяцаў зноў тады на расійскую мову перайшоў, а пасля ўжо ўсё цалкам беларускамоўца, вось ужо, ну,
2015 года прыкладна. Ну, то бок і цалкам і ў жыцці і Так, ну, у мяне на праца працы, ну, то збольшага яна звязаная з беларускай мовай так ці іначай цалкам. Мгм. Вось, таму мне даволі проста. Мгм. Вось. З бацькамі па-беларуску, з усімі па-беларуску. Вось, экзамен сёння здаваў па-беларуску, ўсё А па-беларуску. бацькі ў цябе беларускамоўныя? Не, яны бабруйскамоўныя яны. Ну, у іх яны гавораць па-расійску, але там шмат сваіх адметных слоў. Мгм. Вось, тыпова бабруйскія словы, Мгм. напрыклад, баласка гэта смак, вось, это чыста бабруйскае Мгм. такое. Ну, і, ну, напрыклад, зноў жа і мова змянялася. Вось, напрыклад, мая маці, вось, першую частку майго свядомага жыцця казала, напрыклад, слова капа. Спрэсы ўсцяж на ўсё. Ну, вось, там, засцялі капай Мгм. ложак. І, ну, і для мяне гэта было слова, тыпу, ну, вось, оно актуальнае, тыпу, у расійскай мове. Ну, я так думаў. А пасля яна пачала казаць, як гэта, пакрывала, Ага. пакрывала. І я такі, я толькі цяпер, вось, ну, нядаўна зразумеў, я прыязджаю да бацькоў і такі, ну, штосьці вы там, вяртайцеся, Ага. вяртайцеся назад, раней было лепш. Вось, ну, караце кажучы, так. Вось, але яны, ну, расійскамоўныя. Мгм. Маці расійскамоўная, а чым расійскамоўны? Вось, Мгм. вось так вось. Ну, Это я вось атрымаўся вось такі. ну да, у мяне Нарадзілася кветачка. то ж самае. Прымаем. Вось. А была, можа, нейкая такая, ну, не ведаю, сітуацыя, якая натхніла? То бок ты ўвогуле цікавіўся вось гісторыяй, і то бок неяк яно, умоўна, супала вот усё Ну, само, ці... Просто, ну, насамрэч, ды шмат чаго супала. Ну, вось, у дзяцінстве вельмі часта былі гэтыя падарожжы дылетанта Мгм. на беларускай мове. Пасля беларускамоўная музыка была так ці іначай. Вось, ну, То бок усё так, жыццё, так. то бок неяк... Ну, У мяне, напрыклад, такого просто не было, вот, што ну, вот, неяк побач праходзіла вось нешта такое. Ну, не так, каб яно заўжды побач было, але яно заўжды было. Мгм. Пасля, я памятаю, мяне вельмі моцна ўразіў спектакль «Старыольцы» рабіў ці хто. Вось, «Ладдя роспачы». М. Вось, вельмі файны. І так, там, з музыкай, ўсё. І я памятаю, я слухаў, я ў захапленні быў. Ну, я чытаць любіў заўжды. І па-беларуску мне больш падабалася беларускія творы банальна. Яны просто цікавейшыя, ну, для Мгм. мяне суб'ектыўна, але вось. І пасля, дарэчы, нават цікавінка была, калі я ў школе вучыўся, ці класная кіраўніца, ты ж пачатковая школа, можа, была, яна прапанавала, а вось паспрабуйце гаварыць па-беларуску. Ну, не тое, што вот давайте мы ўсе будзем гаварыць, а тыпу, як вось сацыяльны эксперымент, як адрэагуюць. І я памятаю, я на прыпынак, значыцца, прыйшоў аўтобусны са школы, стаяць людзі, і я такі, ну, я ведаю, что это правда. Вот так, я такі, ну, па-беларуску. Вось. Я спрабаваў, як умеў, конечно. Вось. Але, ну, вось так. І пасля, калі я паступіў на гістфак, трэба сказаць, ну, я думаю, што я ўсё ж такі беларусы, праз гэта беларуская мова, яна заўжды мае быць побач. Праз гэта, ну, яно неяк усё і перайшло так на беларускую мову. Але што да гістарычнага факультэта, то мяне больш цікавіла іншае. І ось у мяне дыплом на тэму югаслаўска-албанскія адносіны. Я вось такі нецікавы абсалютна дзядзька ў гэтым сэнсе. Вось, ну, але, ну, мне цікава, калі што. Вось, ну, бо славянскія мовы, мне заўжды падабаліся ўвогуле славянскія мовы, увогуле мовы, вось. І праз гэта, вось, я вывучыў паўднёва-славянскія мовы, ну, наколькі мне патрэбна тады было гэта вывучыць. І ўсё, я вось гэтым займаўся, Югаславія, і вось гэта ўсё. Вось, у мяне на гэта дыплом быў. Так, а вот, можа, не ведаю, неяк я, можа, прамінуў трошкі пытанне пра, вот, да гісторыі. Ты як, то бок, вот... Ну, мне проста не ведаю. Ну, гэта заўжды цікава. Ну, не ведаю, гэта ж заўжды цікава. Я разумею, так, я дарэчы, прэце. Я як чалавек, які цяпер гісторыя не так цікавіцца, я разумею цалкам. Вось, але, ну, проста, гэта ж, ну, для мяне тады было вельмі занімальна і цікава, што, вось, а што было раней? Што адбывалася раней, як яно сталася гэтак, вось, і гэта, ну, заўжды неяк стымулявала вучыць. Ну, карацей, неяк проста, што ўнутры... Ну, проста так, проста, вось, напрыклад, з матэматыкай я вельмі рана развітаўся, ну, як бы, але, прабачце, я доўгі час, ну, вот цяпер, зноў жа, хаця і займаюся цяпер лінгвістыкай, яна такая даволі матэматычная, шмат у чым, але тады, вось, я цалкам ушоў у гуманітаршчыну, у гісторыю, вось, яна мне падабалася. А вот ты гаворыш, што
Вывучыў розныя мовы і колькі моў ведаеш, якія яны? Ну, неправильно казаць ведаю. Не, ну, кстати, ну, я... Знаешь, добра, няхай у нас будзе тут беларуская мова. Все, знаешь, добра. Значит, знаўца мовы, так, пад'ехалі. Я, насамрэч, вучыў, ну, вось, славянскія мовы. Я вучыў у школе яшчэ, у канцы школы. Мне чамусьці захацелася пачаць вучыць сербскую мову, просто таму што усе, я думаю, хочуць вучыць сербскую мову. А можаш сказаць... Вось, цяпер мы вяртаемся, глядзі, вось што цікава. Я памятаю, гэтыя былі, значит, на Ютубе тады папулярны такі нізкаякасныя відэа, вось гэта дзе слово быць, як ён змяняецца ў сербскай, нават там цалкам захаваўся. Па выніку гэта ўсё прыйшло да таго, што я просто на большасць гэтых моў я ведаю на ўзроўні чытання і слухання. То бок у мяне і няма ніколі і не было мэты гаварыць на іх, таму што ну, я жыў бабруйску, вось, у выніку ў Беларусі, у мяне не было нейкіх варыянтаў, як камунікаваць, і мне гэта не вельмі патрэбна было. Я хацеў чытаць і хацеў слухаць, вось яно і атрымалася. І гэта пайшоў у тэорыю цяпер. Вось, то бок, вось гэта ўсё праславянскае, і вось гэта ўсё. Ясно. Таму не атрымаецца, што вот скажы па-сербску. А я думал, зараз так будзе такое, што скажы па-сербску, подписывайтесь на галасы. А, ну, не. Сербы подписывайтесь. Могу таки прочитаць гэта. Не, ну, калі вы мне скажаце, я зразумею. Ну, вось такое. То бок, зноў жа, гэта тэорыя. Гэта акурат і сталася прычынай, чаму мне пачала падабацца лінгвістыка акурат. Бо лінгвістыка гэта пра структуру, пра сістэму мовы, ну, вось то, што там, дзе слоў быць, як ён змяняецца ў розных мовах, чаму ён такі, чаму у нас ён збольшага знік у цяперашнім часе. Вось гэта вось усё. То бок, па выніку гэта пайшло... Я фармальна, ну, можна сказаць, што я ведаю некаторыя мовы ў тэарэтычным сэнсе. Вось, так правільна. Вось, таму вось неяк так. Ну, я зразумеў розніцу паміж, ну, то, ну, да, то бок, гэта не вучыць мову, каб гаварыць на ёй. Гэта, вось, ну, напрыклад, зноў жа, я вось па-шведску нічога не скажу. Ну, ці амаль нічога не скажу. Але пры гэтым я магу расказаць, як працуюць там артыклі. Ну, там цікавая сістэма, яна, як у балгарскай, курымынскай, там падобныя ёсць моманты. Я магу пра гэта расказаць. І мне гэта цікава. Вось. Але пры гэтым, ну, гаварыць па-шведску, ну, не ведаю, ці патрэбнае на мне. Давайте так. 1000 уподобок, і у наступному відео Михась розкаже, як працюють артикули у шведській мові. Ну, поїхали. 1000 уподобок на уроці. 1200. Добра. Вось, таму я з радасцю. Калі што, я з радасцю. Вось, таму вось так вось. І гэта прыйшло да таго, што, ну, вось, я па выніку, вось, тое, чым я хачу займацца як навукаю, вось, з паступленнем, гэта праславянская мова, беларускія дыялекты, а гэта шмат у чым тэорыя. Ну, вось, праславянская мова, гэта рэканструяваная мова, яе ніколі, ну, тэкстаў на ёй няма, вось, але, тым не менш, вось, гэта рэканструкцыя шмат чаго тлумачыць, ну, таго ж нашага гэкання і там, напрыклад, расійскага гэкання, прычым яно там не ўсюды, і гэтак далей. Вось. Я хоць не настолькі люблю іншыя мовы. Я таксама беларуша. Вось, але, ну, гэтыя моманты такія цікавыя, сістэмныя. Я ўвогуле люблю, я разумею, што, як мне часта піша адзін чалавек, што беларуская мова, увогуле любая мова, не матэматыка, але вот нейкія вот гэтыя моманты сістэмныя мне падабаюць. Слухай, вось такое пытанне, што добрага альбо дрэннага прынесла вось ну, як мінімум беларуская мова вось у твоё жыццё, калі ты, ну, перайшоў. А вот, ну, то, што ты перайшоў на беларускую мову, можа гэта неяк... А беларуская мова можа прынесці штосьці дрэннае? Што ты... Ну, не ведаю, пытанне неправільна пастаўленае. Ты маеш запытацца так, колькі ўсяго добрага мне прынесла беларуская мова? Бясконца добрага. Усё цудоўна, не ведаю. Ну, я не ведаю, як адказваць на гэтае пытанне, бо я, ну, вось, гавару па-беларуску даволі доўга, я думаю па-беларуску, і для мяне гэта, ну, тыпу, проста норма, яно ёсць. Глядзі, вот я гэту гісторыю неяк расказваў, не ведаю, можа, у папярэднім інтэрв'ю было, можа, гэта было недзе так у мяне, што у Інстаграме 100%. Што калі я перайшоў на беларускую мову, і вот я сённяшнім размаўляю, і вот мне неяк нібыта больш неяк дыхаецца. Дыхаецца. То бок я просто адчуваю, што вот вось у гэтым вось ёсць нейкая для мяне канкрэтна нейкая моц, вот эта сіла нутраная у тым, як я разважаю, што я гавару і так далей. То бок я зноў-такі я не гавару, што раней я гавару па-расейску і было нешта дрэнна. Не, просто што вот я калі пачаў, і тады вось цяпер я такой...
Я не ведаю, як табе сфармуляваць, я магу сфармуляваць так. Тое, што я пачаў гаварыць па-беларуску, прывяло мяне па выніку да выкладання беларускай мовы дарослым, вось, і да навукі. Вось. То бок гэта вось з гэтага і пачалося, бо калі ты хочаш паглыбляцца, вось так, ну вось, наколькі разумею, і табе цікава паглыбляцца ў беларускую мову, ў гэтыя дробязі ўсе, і ты пачынаеш разумець, Нікому не патрэбны. чысцютка ўсім, ну, чхаць на гэта, але ну, нам-то падабаецца, пакіньце гэта нам. Вось. Калі ты пачынаеш паглыбляцца, ты разумееш, што ну, не ўсё гэтак проста, што ёсць заўжды прычыны, чаму так, ці ну, ёсць нейкія, ну, там, не прычыны, а ўмовы, прынамсі, што гэта ўсё звязана там, мовамі, там, не толькі славянскі, шмат яшчэ. І вось па выніку вось яно сталася так, што гэта проста вельмі цікава параўноўваць нават, і беларуская мова дае вельмі многа надзвычайнага ў сэнсе скарбаў для гэтага, нават для аналізавання. І ўсё. Ну, то бок беларуская мова, мовна прывяла цябе вось да гэтага пункту, якім цяпер. Так, ўсё, гэта ўсё вось мая жытка, маё жыццё падабаецца, таму я толькі рады. Ну, і пры гэтым яшчэ і гавару на роднай мове. Слухай, а вось ты вот гаварыў, што ты, то бок у цябе гістарычная адукацыя. Так. Вось. Ты потым, падаецца, як дагэтуль, працаваў настаўнікам, выкладнік, ты... Што ты? Так, беларуская мова, гісторыя? Я раскажу. Без педагагічнай адукацыі? Я, на самом деле, выкладаў гісторыю Беларусі, сусветную гісторыю і мастацтва. Вось. А пасля на другі год мне прапанавалі, праз тое, што ну, сельскія школы, у іх ёсць праблема, ну, проста бракуе настаўнікаў, яны прапанавалі выкладаць для некаторых класаў беларускую мову і літаратуру. І я ну, згадзіўся адразу, пагатоў я хацеў ужо ў гэты бок рушыць, і ўсё, і я там папрактыкаваў, пасля вось я звольніўся, і там ужо курсы для дарослых пачаліся, і гэтак далей. Але там я выкладаў і гісторыю Беларусі, сусветную гісторыю, мастацтва, беларускую мову і літаратуру. Вось так. Як табе ўвогуле гісторыя быць настаўнікам? Як табе гэтая роля? Да цікава, насамрэч цікава. Не ведаю. Я ведаю, што шмат хто кажа, што дзеці, ну, вучні, цяпер яны такія ўсе кепскія, дрэнныя, злыя, дурні і гэтак далей. Цябе не такія? Ну, не. Ніколі. Да яны, ну, цікавыя, проста яны іначай думаюць, іначай якія прыярытэты ў іх, магчыма. Вось, але ну, было цікава, я б не сказаў, што мне было... Ну, часам складана праз колькасць паперак, таму што ты настаўнік. Вось, настаўнік гэта не той, як казаў адзін чалавек сістэмы адукацыі, настаўнік гэта не той, хто дае урокі, гэта урокадаўца. Вось. А той, хто піша паперкі. Вось, мне калісьці гэта агучылі. Але ну, мне заняткі вельмі падабалася. Вось, даваць заняткі, праводзіць, разважаць з дзецьмі, прычым дзеці як бы цікава, як яны разважаюць, бо яны разважаюць іначай ад цябе, інакш. І таму, ну, табе заўжды цікава. Вось, гэта, ну, гэта вельмі надзвычайная рэч. Ну, як на мяне. Глядзі, вось сёння у цябе быў экзамен? Ну, все, я пайшоў. Так. Я пайшоў. Не, ну добра, давай. У меня быў сёння экзамен. Так. Сёння быў экзамен, вось трошкі раскажы, куды паступаеш, чым будзеш займацца? Калі я паступлю. Сітуацыя такая. Я хачу займацца навукаю у інстытуце мовазнаўства. Вось. Якраз вось лінгвістыка. Лінгвістыка, акурат туды. Ну вось тое, чым мы пастанавілі займацца, зноў жа пры паступленні туды, гэта вось праславянская мова і беларускі дыялекты, вось іх сувязь, як яны звязаны паміж сабою, якое развіццё, таму што шмат чаго ёсць яшчэ там, што мы лічым, напрыклад, пазнейшым, мы ўважаем за штосьці пазнейшае. Гэта ну, адтуль яшчэ бярэцца. Вось. І гэта вельмі цікава, ну, это надзвычайны сусвет, ну, зноў жа, падзеля мяне. Але я, праз тое, што я гісторык, я не магу адразу пайсці у мовазнаўства. Хаця, дарэчы, многа гісторыкаў у нашай краіне сталі лінгвістамі. І таму мне трэба праз мастацтвазнаўства гэта ўсё праходзіць, то бок спачатку магістратуру на мастацтвазнаўства, а ўжо адтуль у мовазнаўства. Праблема палягае ў тым, што мастацтвазнаўства не
Ну, я не вельмі знаўца, я не вельмі добра знаюся на гэта, я ведаю такія рэчы, якія, мабыць, усе ведаюць, але, ну, напрыклад, нейкія, ну, яшчэ добра пра заходнееўрапейскую культуру я штосьці даведаю, але, напрыклад, расказваць пра штось там было дэкаратыўнае мастацтва тэатру Расіі 18 стагоддзя, ну, я вось тут прабачце, я не вельмі. Вось. І таму я не ведаю, то бок калі вось у мяне ўсё атрымаецца, я пайду туды. Але я ще не здаваў экзамен, таму калі выйдзе відэа, я не ведаю, ну заўтра яно ж ужо выйдзе. Таму, ну, значыцца, вось так вось пальчыкі, ну, патрымайце за мяне, калі ласка. Вось, і ўсё будзе добра. Вось і я так выйшаў з экзамену і такі. Не, ну у тебе такі выходзіць даволі доўгі шлях, бо яшчэ спачатку магістратура, Так, потым аспірантура, тут же, ну, і толькі потым ужо, умоўна... Не, спачатку тут трэба разумець, што я скончыў універсітэт у 19-м годзе. За дзедам шведам то было. Вось, а пасля, вось цяпер я паступаю ў магістратуру, мне год трэба адвучыцца. Вось, і пасля іду ўжо в аспірантуру, ўжо мовазнаўства. Всё, вось там я ўжо, дайце мне ўсе кніжкі, ксёнджачкі сусвету, я ўсё буду чытаць, я буду аналізаваць, мне падабаецца, вось дайце мне папоркацца ў гэтым. Вось, але да гэтага трэба дайсці. Спадзяюся, што змагу, зноў жа пальчыкі, памятаеце. Вось мы так ад адукацыі, вот, дарэчы, якраз такі ўжо трошкі падымаў гэтую тэму. Чым займаешся цяпер? Сяджу. Дзе працуеш? Ну, добра. Я цяпер... Добра. Я цяпер ІП. Вось, у мяне курсы беларускай мовы для дарослых. Вось, я ўжо выкладаў з 22-го года курсы, ну, то бок у Цэнтры славянскіх моў і культур, люблю Цэнтр славянскіх моў і культур, гэта цудоўная арганізацыя, вельмі цудоўная, я вельмі ўдзячны. Вось, і я там і вучыўся выкладаць для дарослых. Мне гэта, трэба сказаць, цікавей, чымся з дзецьмі. Дзеці цудоўныя, але з дарослых гэта нешта, ну, гэта правда надзвычайна. Вы надзвычайныя. Сюды ж так, вы надзвычайныя. І я паступова разумеў, што вось мне хочацца займацца гэтым. Вельмі хочацца. І плюс у мяне шмат там напрацовак і сваіх, бо я сам пераходзіў на беларускую мову, я ведаю складанасці, цяжкасці і гэтак далей. І мне цікава аналізаваць. І па выніку найважнейшае для мяне пачуццё палягае ў тым, мне неяк вучаніца сказала, што мне вельмі падабаюцца нашы заняткі, таму што я пачынаю разумець, чаму, напрыклад, там мой дзядуля, моя бабуля там казалі гэта, потому что вось она повесь, вось праназірайце. Гэта вельмі цудоўна, гэта надзвычайнае пажыццё, я вельмі гэта люблю. І праз тое, што мне здаецца, што я люблю беларускую мову, я трошку апантаны гэтым, то і выкладаю я адпаведна вось цікава, ну прынамсі людзі ў мяне самы доўгі курс, які ў мяне быў, гэта 2,5 гады, дарэчы. То бок я звычайна там курс 3 месяцы, а яны прайшлі ўсё, ну тое, што умоўна называецца А1, А2, Б1, Б2, Б2 плюс быў 2,5 гады займаліся, і гэта не таму, што я ім прапаноўваў, яны хацелі, я матэрыялы для іх пісаў нават часткова, вось, таму што ім хочацца. І гэта, ну, гэта паказнік, калі людзі самі хочуць паглыбляцца ў гэта, яны гатовыя, то гэта, вось, гэтае пачуццё, оно мяне цяпліць. Ну так. І таму цяпер, ну, у мяне вось свае курсы, я... Свой курс пачакай. Все, я не кажу нічога. У цябе курсы з'явіліся вось умоўна учора. Ну, мае, добра. Не, я про тое, што онлайн. Я просто хацеў спытацца наконт умоўна грошай. Ты вот працуеш, вось выкладаеш, вось Слаў-цэнтр. Ну так, умоўна так. Ну, шмат чаго, ну, глядзі, я просто хочу зразумець, наколькі можна сённяшнім днём, вот, у сённяшніх умовах беларускай мовай зарабляць грошы, каб... Ну, не ведаю, тут я не думаю, што мой прыклад добры, таму што я не просто там гавару па-беларуску, я займаюся беларускай мовай так ці іначай. Я вось пра гэта. Пра гэта? Нас ніхто сёння не цікавіць, акрамя цябе, разумееш? Толькі вось гэты чалавек. Гэта па-за межамі заканадаўства, я лічу. Вось, момант такі. Па-першае, так, ну вось, калі мы там будзем браць момант да маіх курсаў, так, гэта Цэнтр славянскіх моў і культур, я там выкладаў беларускую мову, дзецям, дарослым, там балгарскую мову выкладаў пэўны час. А пасля гэтага Сула, але, ну, у Сулу я ездзіў не толькі як, ну, вось,
умоўна чалавек, які вядзе экскурсіі, вось я, напрыклад, там вось спрычыняўся да стварэння палаца беларускай мовы. Ну вось канцэпцыю я распрацоўваў, з інстытутам мовазнаўства мы абмяркоўвалі, і вось яны там падтрымлівалі, мы рабілі гэта ўсё. І шмат чаго яшчэ там вычытаць тэксты, зрабіць штосьці вось такое. То бок такая добрая падпрацоўка, мне падабаецца, там цяпер умовы для гэтага добрыя. Вось. Ну зноў жа, для гэтага патрэбныя веды, у мяне яны ёсць. Прынамсі, ну, праз тое, што мне прапаноўваюць, то вось я вось тэксты гэты вычытываю, разбіраю, рабіў вось для іх там даведнічак, вось як ты, у тебя даведнік жа гэта ж завецца, ну так і завецца даведнік. Даведнік. Так? Вось У меня называется база беларускай мовы. База беларускай мовы, выбачаюся, я так разумею, інтэрв'ю са мной не выйдзе. А вось, пасля такога. Даведнічак это у цябе. Вось, я дурны. Не, даже Просто прывез, я дурны. Телеграм-канал падаецца у цябе даведнічак. Так, я Вось. вось. Думаю, відавочна, у каго назву ўзялі. Гэта такога крынжу, божа. Дык вось, знаецца, я, напрыклад, да Сулы там зрабіў у свой час такі, ну, зноў жа, слоўнічак па найчасцейшых памылках, таму што, ну, людзі туды О, я прыходзяць... хацеў пра гэта спытацца, бо гэта цяжка, ну, вось чалавек прыходзіць, экскурсіі па-беларуску, там асноўная мова беларуская, там бываюць гурты там на расійскай мове, бываюць так, але асноўная беларуская, тэрыторыя беларускай мовы. І вось, ну, некаторым людзям, я разумею, што цяжка, вось, але там збольшага людзі працуюць, ну, даволі шмат, там даволі такі адукаваны, вось, і таму вось я вось зрабіў вось гэта, там яшчэ штосьці, ну, але асноўнае гэта палац беларускай мовы, вось, асноўнае. Ну, і плюс яшчэ рэпетытарства, я вось цяпер ужо не працую фактычна, ну, крышачку, вось, такое, але ўжо не асноўнае, як падпрацовачка. Ну, карацей, калі ёсць, умоўна, вось веды, то бо калі вот апантанасць ёсць, тады сённяшнім днём даволі нармальна можна... А запыт ёсць. Вось у чым нюанс. Запыт ёсць. Ну, вось, напрыклад, колькі у нас курсаў беларускай мовы для дарослых? Это я пазней выразаем, я забыўся. Не, ўсё нормально. Добра. Ну, вось, ну, правда, іх жа нямнога. Ну, вось, і таму, калі ты робіш якасна, і людзі, ну, яны, як бы, будуць бачыць, што ты робіш якасна, то гэта працуе, ўсё, гэтага дастаткова. І мне падабаецца, я вось люблю сядзець, у ноутбуку штосьці рабіць, ксёнджачкі чытаць, а вось гэта акурат з гэтым і звязана, таму ідэальна. І мне добра, і шэлег ёсць з гэтага, вось, і, ну, і жывецца, хлеб жуецца. Глядзі, а вось, напэўна, наступнае пытанне не зусім такое... Нет, яно як? Я, напэўна, як працяг, але, магчыма, калі б вось не трэба было працаваць за грошы. То бок у цябе вот ёсць усё, што табе трэба ў жыцці, не ведаю. Вось, тады б ты, не ведаю, адмовіўся бы ад чагосьці, альбо ўвогуле, чым бы займаўся, калі б трэба было працаваць? Трэба сфармуляваць, я ж з бабруйска, трэба правільна сфармуляваць. Давай. Калі б мне не патрэбны былі грошы, ці калі б мне не плацілі, потому что калі мне не патрэбны былі грошы, я б ўсё працаваў, бо дадатковыя грошы гэта таксама добра. Не, у цябе вось ёсць грошы, у цябе дастаткова грошай вот на ўсё. Не, я ўсё адно рабіў, ну, зноў жа, у мяне вось гэты тэлеграм-каналы, яны, ну, я не бяру з іх грошай, ўсё гэта цалкам, ну, гэта тое, чым я карыстаюся, але я гэтым дзялюся, вось, я там адзін раз зрабіў абвестку на збор, на падтрымку, хто хоча, але, ну, мог ніхто і не скідвацца. Я ўдзячны, што людзі даслалі капейчыну, мне прыемна. Вось, ну, я вось і думаў, што можа перыядычна такое рабіць, але шмат чаго я раблю бясплатна, бо, ну, такая сітуацыя, яно трэба проста рабіць. Ну, карацей, то бок, умоўна, сённяшнім днём ты займаешся вось, то бок, твая дзейнасць сённяшняя, яна тебе цалкам задавальняе, то бок, умоўна, калі б, там, не ведаю, плацілі б не плацілі, ну, грубо кажучы, напэўна, плацілі б не плацілі, ты б усё адно працягваў бы займацца, бо это вось тое, што... Так. Ёсць. Ну, я ёсць. Дзякуй, што заўважылі. Так, ну, я старэш, мне, напрыклад, не вельмі падабаецца некаторыя моманты, я б хацеў зрабіць іх там лепш. Ну, гэта ўжо закіды у мой бок. Вот, там, напрыклад, вось я, напрыклад, ведаю, што вось тут я мог бы зрабіць лепш. Ну, мог бы так, ну, вось я вучуся гэта рабіць лепш. І ўсё. Вось, пагатоў, я лічу, што, ну, у 21 стагоддзі ёсць усе магчымасці навучыцца рабіць тое, што ты хочаш рабіць. Ну, ці амаль усё. Слухай, з працы зразумеў. Чым займаешся вось па-за, калі ёсць час, чым займаешся па-за працай? Няма шака. Ды, ну, чытаю. Я люблю чытаць. Я вось люблю чытаць. Ну, кніжачак тут трошку ёсць. Не ведаю, наколькі тут відаць. Трошачку кніжачак тут ёсць. Знацца, часам, што, вандрую часам. Ну, такое, па Беларусі.
Вось. Ну, і шмат хто вандруе таму. І чытаць. Ну, пагатоў, мне часам падабаецца, вось, напрыклад, зноў жа, узяць там некую мову, просто разабрацца, як яна, вось, як яна працуе. Гэта вельмі цікава. Зноў жа, не з мэтай гаварыць на ёй. Я не такі... Не задавайте мне пытанні. Я па-беларуску нават, па беларускай мове. Ну, жартую. Не, ну, насамрэч, вельмі цікава, як гэта працуе, і вось я вось вельмі люблю такое. Таму у мяне вось там асобныя там кніжачкі па беларускай мове, але асобна замежнай мовы. Я вось вельмі люблю. Ну і карацей, найлепшы падарунак гэта кніга. Кнігі вельмі люблю, але, ну, насамрэч, ну, цяжкавата дахадзіць, це ж трэба выбраць якую кніжку. Я вось падумаў, што тут, напэўна, так. Ну, ужо мовазнаўскія кнігі не дарыце, ну, бо тут, напэўна, усе ёсць. Ну, шмат чаго тут ёсць, так, вось. Дарэчы, да пытання, вось, у мяне ніколі не будзе моманту, калі мне не патрэбныя будуць грошы, таму што я, ну, прабачце, таму што, ну, кнігі ёсць, насамрэч, ёсць цяпер шмат магчымасцей атрымліваць кнігі, ну, не за такія вялікія грошы. Ёсць, зноў жа, кнігі там падтрыманыя, так, ну, ужываныя ўжо. Але ёсць кнігі, якія проста патрэбны, каб яны былі, і яны, ну, часам дарагі, ну, вось з гэтым нічога не папішаш. Ну, вось там, напрыклад, ёсць зборнічак такі, вось там беларуская дыялекталогія стаіць, дык вось ягоны новы выпуск, вось, а ён там, умоўна, 60 рублёў каштуе. Ну, але трэба, там цікава, ну, што я, як мне, сядзець у кнігарні чытаць не люблю, я вось у сваім доміку, вось, таму вось так. Вось, ну, таму чытаць, вось, люблю чытаць, вось, і ўсё. Хай будзе так. Але, акрамя чытання, не ведаю, наколькі сённяшнім днём актуальна, ты пішаш верш. Ну, то бок, я вось табе адказаў на пытанне, ты такі, ты, па-першае, тут зманіў мне, давай выводзіць. Дзякуй вялікі, дзякуй. Ну так, пішу. Ну, цяпер менш, ну, таму што не вельмі проста быў перыяд, шмат чаго трэба было зрабіць, вось, але так, пішу, падабаецца пісаць. Таму што, ну, і гэта і практыка, і, ну, і нутрана так адчуваецца, вось, я вось люблю. Можа было штосьці, не ведаю, нейкі, я не ведаю, як бывае у тых, хто піша, ну, можа, такое, неяк прачнуўся, нібыта вот самі, як вот склалася вот усё ў роце. Бывае такое, бывае, па-рознаму бывае. Не, як ты прыйшоў да вершаў? Першыя нейкія, да, вершы. Ну, мне вось падабалася пісаць. Я спрабаваў пісаць прозу, гэта цяжкавата. Мне таксама падабалася, але цяжкавата, ну і мне не падабаецца штосьці караценькае ў прозе, таму вось я вершы пішу. І вершы, вось, дарэчы, нядаўна перагледжваў, што я пісаў раней, мне даволі падабаецца, трэба сказаць. Я нядаўна перагледжваў, мне спадабалася, вось, як, што я пісаў, ну, мне падаецца даволі цікавым. Ці калісьці гэта будзе там апублікавана, ці маю такі намер, ну, не маю пакуль што, бо мне здаецца, гэтага мала, і трэба шмат чаго дарабліваць, шмат чаго рабіць, і, ну, гэта час, вось, а часу, як мы нядаўна высветлілі, вобмаль. У цябе, вось, глядзі, наконт вось вершаў, і вось таго, што вот калісьці, можа, яно выйдзе. Так. У канцы 22-го года ты апублікаваў відэа, на якім просто там чароўна неяк пад музыку чытаеш рэп, ладно, верш свой нейкі. Вось ён. Стома не загадна, сармяга не знявага, а без весці не канец. Дарогу ўсё шукаю, хаджу ўздоўж па краі, пакуль мяне шукае рачанец. О, час ліхіх ваўкоў, што ходзяць між дамоў, хочучы зайсці да хаты. Адкажы, ці праўда, што зрабіць жа не было чаго? І ці мы ў гэтым вінаваты? Годка зытае вайной нервы, бяздом'е муле мазолю на нагах. Калі дагэтуль я ў нешта яшчэ верыў, то цяпер усё абярнулася на прах. Пустыя словы, не прыдумляю пустога, без гэтага занадта цяжка існаваць. Калі шукаў свой дом, ужо знайшоў дарогу да людзей, што ўсё прагнуць зламаць. Гэтая ж пуля атрымала процьму каментароў ды ўзаемадзеянняў, неважна. Пасля яе было яшчэ некалькі падобных відэачытанняў, то там таксама некая музыка, твой верш і проста некае цудоўнае спалучэнне ўсяго. Вось, ці ёсць жаданне зрабіць паўнавартасны альбом? Насамрэч, а вось я скажу, а вось тут я скажу, ды было, насамрэч было. Зноў жа, на гэта патрэбны час, але нібыта нутрана хочацца калісьці такое зрабіць. Ну, гэта цікава. Бо, ну, мне здаецца, што гучыць няблага. Вось, я так сформулюю. Вось. Пагатоў, ну, вось, ты казаў, што нейкія водгукі ёсць, так? Я, дарэчы, тады статыстыкай не займаўся, слова зусім. Вось, але мне падабаецца такое. Вось, нібыта хочацца, не цяпер, я думаю, але калісьці
можа быць, можа налучыцца часіна і яно будзе. Я хотел сказать, что там неяк так добра спалучаецца музыка і тэкст, што яно вось нібыта, як ты гаварыў пра рэп, і яно неяк так адно на адно супало. Я такой думаю, так гэта, гэта верш, гэта не рэп, гэта чытанне просто вершу, так. Так, і яно просто неяк так вот супадае, такой, блин, вот я б можа такое слухаў. А мне падабаецца такое. Я ведаю прыклады, зноў жа, я не ўспомню, як гэта завецца. Ёсць прыклады вось французскай такой музыкі, вось я часам люблю такое слухаць. Не то, што гэта асноўны там мой плейліст, але увогуле, гэта гучыць цікава, і пра тое, што спяваць, прабачце, у мяне голас часам дзень добры. Вось. І яно мне таксама падабаецца. Я думаю, калісьці да гэтага прыйдзе. Я пра гэта думаю часам, не цяпер, але калісьці можа быць. Так. Топ-3 самая пашыраная памылка ў беларускай мове сёння. Першае. Бяром, нясём, ідзём. Гэта першае. Другое, з чагосьці такога. Прыметнікі прысловia, ступені параўнанняў. Ты найпрыгажэйшы, яна прыгажэйшая за кагосьці, у гэтым часта блытаюцца, а пасля яна і выглядае прыгажэе, у гэтым часта блытаюцца. І трэцяе, назову самую частую памылку, якая ёсць ва ўсіх, якую ўсе робяць. І я, і ты, усе. Родны склон, канчатак а, я, ую. Няма чаго. Контенту, тут яшчэ добра, ясна. Інстаграму. Вось, спадар, знаўца. Вось, але збольшага памыляюцца ўсе. Факт. Зараз пагаворым пра твае сацыяльныя сеткі. Першы твой плюс-мінус адукацыйны допіс пра скароты, напісаны 19 траўня 22 года. Адкуль увогуле з'явілася жаданне пісаць і дзяліцца чымсьці такім, бо я разумею, што не ўсе, напрыклад, настаўнікі, яны ведаюць свае блогі, і не ўсе пішуць адукацыйныя допісы. У цябе адкуль? Дык цікава, што я тады настаўнікам яшчэ нават не быў. Вось. Просто не ведаю, захацелася заўжды цікава чымсьці дзяліцца. Гэта заўжды цікава. Асабліва, калі ёсць штосьці цікавае, яшчэ можна падзяліцца. Калі яно, значыцца, абы што, тады можа і сэнсу ў гэтым няма. Так, цікава, і таму вось захацелася. То бок, гэта проста вось захацелася ў моманце, всё, зрабілася. Всё, больш нічога. І неяк яно працягваецца. Вось яно цікава, яно вельмі цікава, бо я не памятаю, што за допіс гэта быў, але быў нейкі допіс, я проста яго вось так вось зрабіў. Гэта быў пра скароты? Гэта пра скароты, не, быў нейкі яшчэ іншы, ці пасля нават, по-моему, быў. Так, гэта першы, Вось, так. А там, я не памятаю нават пра што ён быў, але быў допіс, калі я проста зрабіў, просто захацелася, зрабіў, лёг спаць, там, плюс 1500 чалавек. Я такі, трэба, відаць, штосьці пісаць, цяпер што, блогер, ці што? У мяне такое было толькі ў самым-самым пачатку, бо цяпер ужо, не карацей, цяпер ужо... Всё, стары стаў. Просто па-іншаму людзі, напэўна, успрымаюць. Так, я разумею, пра што ідзецца. Гэта. Просто я памятаю раней, напрыклад, у тым самым тык-току можна было запісаць відэа там пра розніцу слоў кут, рог і вугал. Запісваеш, і людзі такія... І просто, у мяне было там з такіх відосаў, у мяне было там плюс 500 чалавек, напрыклад. Сённяшнім ты запісваеш, там 500 праглядаў, і людзі такія... Гэта мы такое ўсё гэта прыдумалі тут нешта. Так, насамрэч, я згодны. Я вось памятаю, быў момант, калі я рабіў допіс пра імёны. Цэлы, вось, некалькі месяцаў. Там пра імёны было, і я ў сторыс пісаў, вось, пішэце сваё імя, і я буду вам даваць вось беларускія варыянты гэтых імёнаў. І я вось просто зрабіў сторыс, думаю, можа 3 чалавекі напішуць, 4 чалавекі напішуць. Я 4 дні адказваю, па-мойму, на гэта. А ўжо трэба ўсім адказаць, што тут паробіш. Вось, і вось адказваў, людзям тады цікава было таксама. І гэта галоўнае, што людзям цікава. Так, глядзі, цяпер будзе пытанне. Ты уже, напэўна, адчуваеш, што за яно? Не адчуваю. Што за яно? Так, відавочна. Пераходы на наркамаўку. А от так я слухаю уважліва. Кіньце ў мяне каменнем той, хто не вінаваты, хто бязгрэшны. Кідайце. Чаму, як наважыўся? Можа, быў нейкі трыгер? Рэч у тым, што
шмат людзей, якія пішуць пра беларускую мову, пішуць класічным правапісам. І гэта добра. Я ў жыцці пішу класічным правапісам, але пры гэтым людзі, якія чытаюць, яны не ўсе ведаюць пра класічны правапіс. Гэта не праблема людзей. Насамрэч, я тут праўда перакананы, не праблема людзей. Гэта, яны не абавязаны і не мусяць ведаць усяго. Пачакай, такая просто на маю думку розніца абсолютно невялікая. Вось у гэтым жа і найгалоўнейшае значэнне. Вось акурат пра гэта я праз гэта і пастанавіў перайсці значыцца на старонках у сацыяльных сетках на афіцыйны правапіс. Розніцы насамрэч няшмат. У нас ёсць тое, што мы называем, можна назваць умоўна традыцыямі. Там класічная традыцыя, афіцыйная традыцыя. Гэта пра выбар словаў. Ёсць яшчэ традыцыя на эміграцыі. Напрыклад, мы тут кажам часцей мець на ўвазе, там скажуць мець на ўвеце найчасцей, так, і гэтак далей. А гэта традыцыі, гэта не правапісы. Правапіс пра напісанне літарак. Найважнейшае для мяне, каб найбольшая колькасць людзей змагла зразумець, можа, найчасцейшыя памылкі, нейкія там залаціначкі, цікавіначкі беларускай мовы, і каб яны каб вось гэта узровень уваходжання быў куды прасцейшы. Таму што калі вось ты чытаеш тэкст класічным правапісам, першая думка, што чаму мяккія знакі, калі ты не ведаеш, зноў жа гэта даволі лагічнае пытанне, гэта правільнае пытанне ў такім разе. Вось. І ты гэта аналізуеш, але трэба прызнаць, што большасць беларускамоўцаў яны вучыліся ў школе, і ўвогуле большасць людзей, нават неправільна сказаў, большасць людзей, якія чыста тэарэтычна хочуць гаварыць па-беларуску, яны вучыліся ў школах, яны вывучалі афіцыйны правапіс. І таму куды больш дарэчным было б карыстацца ім, расказваць пра класічны правапіс, пра лацінку таксама вельмі цікава, але акурат, каб паказаць, што насамрэч праблема не такая і вялікая, асабліва на пачатку. Паслей ўжо далей можна разважаць пра высокія матэрыі што да правапісаў. Але гэта не найважнейшае, каб пачаць гаварыць па-беларуску. Вось. Таму і такая ідэя. І плюс чамусь так склалася, што большасць тых, хто піша пра беларускую мову, гэта класічны правапіс. Гэта добра, але пры гэтым нібыта не стае часам крытыкі. А курсы беларускай мовы класічным правапісам ёсць? Увогуле я хачу зрабіць курсы класічным правапісам. Гэта было б цікава. Вось. І расказаць пра спадчыну, бо мы часам называем гэта там Тарашкевіца, хаця Тарашкевіца яна, это не класычная Тарашкевіца, гэта не зусім тое, што мы цяпер ведаем як класічны правапіс. Это ж назва просто такая. Вось, так, але насамрэч, вось часам хто наракае, што вось навошта пісаць афіцыйным правапісам, калі там, напрыклад, вось выраз праз сябе, мы пішам праз сябе, а трэба з мяккім знакам праз сябе, хаця вымаўляем праз сябе, мякка. Вось. Але сам Тарашкевіч, ён прапаноўваў праз сябе. Там же была праблема, не праблема, а якраз такі хацелі адмовіцца ад мяккіх знакаў, бо людзі такія, што беларусы заўсёды будуць гаварыць мякка. Проста трэба разумець, што Тарашкевічава граматыка, яна чаму такая файная, чаму яна цудоўная, не ведаю, хтосьці, калі не чытаў, пачытайце, гэта вельмі цікава. Тарашкевіч, як, дарэчы, пасля і Лёсік, які будуць пісаць падручнікі, яны ж паступілі вельмі разумна, яны вельмі разумна зрабілі. Ім, сітуацыя ж якая? Трэба падручнік па беларускай мове, прычым пажадана практычны. Як зрабіць падручнік па нейкай мове, калі няма літаратурнай нормы яшчэ? У нас ёсць узус, практыка, як людзі гавораць, пішуць, гэта ёсць. І на гэтым усё. Яны зрабілі вельмі файна. Яны, калі вельмі спрошчана казаць, Тарашкевіч зрабіў вось што. Ён проста ўзяў, умоўна, калі спрашчаць, вельмі важную працу Карскага, беларусы, так, гэта у беларусах апісваецца просто ўсё, што ёсць у беларускай мове, ўсё дыялектнае, ўсё варыятыўнасць, і ён просто умоўна ўсё, што тады ведалі пра беларускую мову на тэрыторыі ўсёй тэрыторыі беларускай мовы, усіх дыялектаў, ён просто туды фактычна гэта ўсё ўпісвае. Таму там ёсць форма, што можна сказаць, няма адной дзяўчыны, няма аднае дзяўчыны, і гэтак далей, і няма адной дзяўчыны. Таму там ёсць, напрыклад, што мы можам казаць буду рабіць, і пасля піша, што
часам сустракаюцца яшчэ формы тыпу рабіць ему, спяваць ему, ну яго там праз і рабіць, не рабіць ему, як мы цяпер бы ўжылі, а рабіць ему. Бо частка гаворак так і кажа. Там ёсць, напрыклад, такая вельмі цікавая штука, тое, што ў англійскай мове здаецца future perfect. Тыпу, ён кажа, што можна зрабіць, па-першае, пра мінулы час, маўляў, літаратурна. Я быў прачнуўся і пайшоў. Ну, мы так кажам. Вось. На поўначы скажуць, я быў прачнуўшыся і пайшоўшы. А яшчэ на поўначы скажуць вось тое, што па-англійску вось future perfect. Я буду зрабіўшы і пайду. Ну, цуд. І яны гэта ўсё пішуць. Дзеля чаго? У іх мэта такая. Вось мы дамо ўсё і праназіраем, што пасля станецца нормой, што будзе асноўным. Слухай, а вот я магу сказаць, наколькі гэта будзе правільна, Так. што вот улічваючы, што у цябе цяпер афіцыйныя курсы, Так. і відавочна, што афіцыйныя курсы яны мусяць быць на афіцыйнай мове, што ў пэўнай ступені пераход быў звязаны з тым, што... Абсалютна не. Не. На самом деле, мне у інстаграмах ніхто не Наступнае замінае. пытанне. Ну, мне ў інстаграмах... Гэта ўсё адно ж, гэта ўсё адно моўна ўплывае, бо людзі ж, напэўна, на курсы будуць і праз інстаграм прыходзіць. Так. Тут у цябе класічны, тут у цябе афіцыйны, і, магчыма, у кагосьці будзе нейк. Але я лічу, што калі прапісваць нейкія матэрыялы для курсаў, вось я, напрыклад, прапісваў матэрыялы для курсаў, трэба адразу разумець кантэкст. Я адразу вучням кажу, усім кажу, па-першае, што яны малайчынкі, я імі ганаруся, таму што наважыцца вучыць беларускую мову, гэта вельмі няпроста, бо людзі, якія наважыліся вучыць беларускую мову, яны ж цудоўна разумеюць, што гэта складанасці вечна будзе хтосьці выпраўляць. Гэта як правільна выбраць слово. Не вечна. Не вечна. Біялагічна людзі паміраюць, разумею. Не, я просто, што, напрыклад, ну, мне можа хтосьці часам можа нешта напісаць, але это сённяшнім днём это капец як не... Ну так, але я маю на ўвазе, ёсць людзі, якія, ну, раз-пораз пішуць пра гэта. Ну, мне, напрыклад... Давай так, гэта можа не асноўная праблема, я згодны. Цяпер, можа быць, я згодны. Але яна ўсё адно, ну, асабліва для людзей, якія толькі пачынаюць, ну, для іх гэта, ну, складана. Я лічу, што выпраўляць памылкі не трэба, калі не прасілі, але пры гэтым лічу, што не нармалёва, калі вы самі не імкнецеся выпраўляць гэтай памылкі. То бок, калі вы... Вось, всё. Дзякуй, я пайшоў. Я пайшоў. На гэтым скончылася. Так. Агонь. Просто цяпер шмат хто кажа, што я пішу па-беларуску, гэта ўжо добра, і гэта праўда, абсалютная праўда, але пры гэтым трэба разумець, што гэта вядома шмат пра зону камфорту, і гэта важна, але пры гэтым, калі мы гаворым па-беларуску, у нас, ну, мае быць не тое, што пэўная адказнасць, а разуменне, што гэта свая сістэма, ну, моўная, гэта вось свая пэўныя правілы. І трэба разумець, што памылкі будуць, калі вы пачынаеце гаварыць па-беларуску, яны будуць, яны ёсць, гэта нармальна. Калі нават працягваеце гаварыць па-беларуску, у вас... Больш таго, магу прастымуляваць. Можна я прастымулюю людзей, якія баяцца памылак і таму не гаворыць па-беларуску? Можна прастымулюваць? Добра. Зараз будзе. Карыстаюся эфірам, магу сабе дазволіць. Рэч вось у чым. Калі вы баецеся памылак па-беларуску, успамінайце, калі ласка, Максіма Богдановича. Чалавек у Беларусі, ну, не жыў. Як вывучыць у пачатку 20-го стагоддзя беларускую мову без наіцяў спікераў, без носьбітаў? Ну, слоўнікі, кніжкі, гэтак далей. І ён ведаў, што лепш зрабіць... Пагатовіш, нормы тады літаратурнай не было. І ён ведаў, што лепш зрабіць штосьці з памылкай, чым не зрабіць нічога. Таму цяпер, напрыклад, вось ёсць верш, адзін з найпапулярнейшых, «Слуцкі ткачыхі», дзе сам факт уже памылковы, ткачых не было, былі ткачы. А па-другое, вось, апошні 3 радкі. «І тчэ забыўшыся рука заміж персідскага ўзора, цвяток радзімы Васілька». Вось, як мы цяпер успрымем слова «цвяток»? Во, і я лічу. Гэта сапраўднае беларускае слова, параўнаць слова там цвісці і гэтак далей. Кветка запазычання, вельмі старое, але запазычання. Ён карыстаўся слоўнікамі, ну, насовічавым слоўнікам 1870 года, а той збіраў пераважна з усходу Беларусі словы. І калі ён прыехаў у Беларусь, ён часта прасіў: выпраўляйце мяне. Ну, бо я блага гавару, ці замінала гэта яму стаць класікам беларускай літаратуры? Можа быць, і замінала, але ён стаў.
Вось, і он зрабіў, ну ён геній, ясна рэч, але гэта пра тое, што калі нават нашы класікі часам не баяліся памыліцца, то ну нам ужо можна памыляцца, я думаю. Вось. Не бойцеся памыляцца, гаварыце па-беларуску. Бум. Сюдэма, сюдэма, вось. Слухай, далей працягваем трошкі эту тэму Так, наркаманка тарахківаецца. не адпусціш так. Тут ж цікава. Я згодны. Ну, глядзі, вось багата людзей там пісалі, што ой, вот, блин, як дрэнна, бо цябе любілі чытаць якраз такі праз класічны правапіс. Вось, ці глядзеў ты, колькі чалавек адпісалася? Не, я, вось, зноў ж, я скажу, як, вось, ты чалавек, які займаешся, ну, блогерствам, і я займаюся, я так разумею, блогерствам. Ну, я блогерствам займаюся, добра, я прызнаюся. Але я разуменне, што такое статыстыка, не ведаў, і больш таго, я і цяпер не вельмі разумею часам. Вось. Таму, не, ну, пэўна, хтосьці падпісаўся. А агулам старонка расце, нібыта. Хаця ў мяне быў перыяд, вось апошні год, я мала чаго публікаваў, вельмі мала. Мне сорамна за гэта, праўда, я вярнуся і ўсё дараблю, што не дарабіў за год. Але, значыцца, людзям ўсё адно цікава чытаць. Просто для мяне важна, ну, пагучыць кепска. Не, ну, даруй, гэта пытанне было больш такое. Ну, все разумею, да? Все разумею. Я не глядзеў, колькі людзей адпісалася. Магчыма, хтосьці адпісаўся, але пасля падпісаўся нанова. Ой, я хацеў сказаць, што хто адпісаўся, падпісвайцеся. Цяпер мы ўжо ведаем, што Міхась класічным правапісам карыстаецца ў жыцці. Класічны, вось тут вось класічны правапіс. Дарэчы, то бок вот якраз такі пра публікацыі, это апошняе, падаецца, пытанне пра класічны правапіс. У допісе пераходзе ты пісаў, што ты прыхільнік класічнай нормы. Так. Пазней у допісе знаёмстве у каментарах, так, што паважаеш, ды шануеш класічны правапіс. Так. І сякія такія матэрыялы будзеш рабіць і на ім таксама. Так. Але мінуў год. Сюдэма. А ніводнага допісу класічнай правапісу. Я не казаў пра допісы. А што было? Ёсць тэлеграм-канал Паліраца. Там жа большасць матэрыялаў класічным правапісам. Ладно. То бок, вось у чым ідэя. Я пра гэта, дарэчы, сёння падумаў. Думаю, такой, блин, вот у цябе ж, напэўна, там, бо там, ну, ты рабіў нейкія кнігі, там што там пацюў, там што такое. Я такой, ладно, напэўна, вот Міхась адкажа. Так, вось у мяне ідэя вось у чым, што вось пісаць я у Інстаграме, я лічу, ўсё ж такі ўважаю за лепшае пісаць афіцыйным правапісам, ну, просто каб была адна нейкая норма ўжо. Калі я ўжо выбраў афіцыйным пісаць, я буду пісаць афіцыйным, ўсё. Але пры гэтым трэба падаваць максімальна вялікую колькасць варыятыўнасцей, калі яны яшчэ ёсць. А яны ёсць па факце. Таму, дарэчы, вось, скора туды трапіць, ці калі вы будзеце глядзець, ужо трапіла, знацца, набор па лацінцы, напрыклад. Просто таму што, ну, гэта таксама частка, я не скажу, што я многа хачу рабіць, ну, вось, пра лацінку і гэтак далей, але ўсё адно будзе. Вось, таму пра ўсё. Ну, ладно, добра. Всё. Выкруціўся. Сюдэма. Так. Глядзі, вось якраз такі далей пра публікацыі. У цябе некалі быў допіс, ты там замацоўваў цытаты людзей, які жывуць у Латвіі, там каля мяжы. Вось. Дарэчы, даволі цікава, я нават дзялюся, падаецца, з нейкімі сваімі сябрамі рускамоўнымі, каб яны вот убачылі, як там людзі ўвогуле ставяцца. Вось. Але у гэтым допісе закрытыя каментары. Там закрыты каментары, таму што там вельмі многа пісалі знявагі да беларусаў, а я гэтага не люблю. Ну так, я такое звычайна адразу. Ну вось, таму трэба разумець, што тое, што мы маем, яно здарылася так няпроста. Ну, то бок, не проста мы вось сядзелі, і ўсе надумалі вось ставіцца так да беларускай мовы, там умоўна вось гэта ілюзія. Так? Гэта шмат якія працэсы, шмат якія умовы. Ну вось, напрыклад, чаму мы кажам пра гэтых людзей вось няважліва, але пры гэтым усхваляем, напрыклад, Радзівілаў, які перайшлі на польскую мову. Прытым, што ўсё адно яны зрабілі шмат чаго для нашых земляў. Ну, гэта не вельмі правільна. Просто таму, што польская мова, яна, ну такое, таму і закрыты каментары. Я так разумею, што каментароў было, ну, негатыўных, умоўных, было
столькі, што было мовна прасцей закрыць, чым выдаліць Просто рэч вось у чым. Людзі, якія прыходзяць, пасля далучаюцца, напрыклад, да старонкі, яны некаторыя, ну, там, глядзяць всякія такія допісы, бачаць, чапляюцца, і гэта зноў пачынаецца. Я прыхільнік таго, я гатовы размаўляць на якую хаця тэму, але трэба ўмець пра гэта размаўляць і гаварыць пра гэта культурна. Я вось, дарэчы, калі раблю нейкія свае там адукацыйныя штукі, я кажу, што калі у вас ёсць мовна пытанне, то я кажу, падзялюся крыніцамі, ну вот адкуль там я гэта ўзяў, кажу, бо не я кажу, прыдумляю, вы можете там згодны быць гэтымі крыніцамі, не згоднымі, то бок, ну я ж кажу, я разумею, я там за, але просто што каб людзі даволі часта пішуць такія гаўно, это такой, ну ясна, ну дзякуй, што напісалі, А яшчэ хтосьці пасля напіша ўнізе не гаўно, а лайно, і ўсё, і пачнецца. Бялізна. Вось так. І ўсё, і распачнецца. Зноў жа, гэта нармальна. Больш таго, я лічу, што гэта добра, калі вось людзі, ну, не спрачаюцца, а калі гэта культурна, калі яны даносяць сваю нейкую думку і дзеляцца гэтымі думкамі, гэта вельмі добра. Ну, для гэтага, дарэчы, мова як сістэма ёсць, якая б яна не была, англійская, французская, беларуская. Вось. Яна акурат для гэтага і створана. Таму гэта добра. Праблема ў тым, каб гэта падаваць культурна. Вось і ўсё. Я згодны, калі, ну, вось ёсць людзі, якія не згодны з тым, што я, напрыклад, кажу часам. Добра. Я прымаю, і гэта нармальна. Я, калі чалавек захоча, я магу патлумачыць, чаму вось так, а не так, чаму я так лічу. Але, калі ласка, я гатовы абмяркоўваць. Але калі проста знявага, ну, сэнс. То бок і да выпраўленняў, то бок у цябе такое ж самае стаўленне. То бок, калі, напрыклад, выпраўляюць нешта, напрыклад, пішуць там, слухайце, вот у вас вот вы пішаце так, а я вот не ведаю, пачытаў там недзе вось гэта, вот я вот думаю, што не так. Адказваюць. Прашу. Запрашаю. Гэта абсалютна нармальна. У нас сітуацыя ў тым, што розныя гурткі беларускамоўцаў паміж сабой гавораць па-рознаму. Вось, то бок вы, не ведаю, прыедзеце ў одно месца, дзе беларуская мова там пашырана, там так будуць гаворыць. Прыедзеце ў іншае месца, там гэтак будуць гаворыць. Вось. І гэта нармальна, што дзесьці камусьці здаецца, што, ну, там вось лепш сказаць, там, напрыклад, згадаць, а не ўспомніць. Ну, у нас ёсць гэтыя два словы, карыстайцеся. Помніць. Нет, я просто не забываем слово «вспомнить». Не забываем. Я толькі з гэтага пункту гледжання. Я толькі з гэтага пункту. Вось, і таму так. То бок, калі чалавек з чымсьці не згодны, асабліва, калі ён, ну, культурна піша там «вітаю», я вось не згодны з гэтай думкай, таму што А, Б, В, ці вось, таму што я лічу, што так. Усё, і калі чалавек хоча пагаварыць, я заўжды рады, бо, ну, гэта мэта старонкі ў тым ліку. Я прыхільнік вось якой думкі. Вот у мяне ёсць, дарэчы, мая думка, што да выпраўленняў, якіх трэба рабіць. Ніколі не трэба пісаць пра гэта, калі чалавек сам не папрасіў, але пры гэтым трэба расказваць і ствараць контент, ну, умоўна, там, з правільнымі формамі. Напрыклад, не бярем, а бяром. Усё. Чаму гэта працуе? Таму што Даруй, слова і бярем ёсць і беларускай мовы, просто што гэта розныя лады. Так, ну, бярем гэта, давайте мы з вами разам возьмем штосьці, а бяром гэта просто мы вось цяпер штосьці робім. Гэта не заклік, не загада, не прыказ, просто факт. Мы бяром штосьці. У даведніку ёсць артыкул. 6 артыкулаў. Вось. Ідзеце туды і даведвайцеся. Рекламую, ну, сюдэма. Дык вось, знацца, і рэч у тым, што мова, зноў жа, я вяртаюся да гэтай ідэі, кожная мова – гэта сістэма. І у кагосьці могуць быць памылкі, і я заклікаю людзей, якія перайшлі на беларускую мову, разгарнуць падручнік. Просто перыядычна разгортваць яго, паглядзець, што там. Гэта вельмі карысна, праўда, вельмі карысна. Вось. Таму што проста мы з вами часта перакладаем словы, а трэба разумець спецыфіку беларускай мовы. Яна мае свае формы, свае правілы пабудовы сказаў, яны часам бываюць розныя. Вось. І гэта трэба таксама мець на ўвазе, бо часам людзі робяць памылкі проста таму, што не ведаюць, што тут ёсць адметнасць. І таму трэба проста агучваць, што такое ёсць, паказваць правільны прыклад. А ў нас вялікая процьма кніг, вялікая процьма літаратуры зроблена правільнай беларускай нармальнай мовай, вось прыгожай. Таму я прыхільнік гэтага. Дарэчы, вось тут трэба даць павагу мовазнаўцам. Яны зрабілі так, што мы цяпер, калі што, можам аднавіць вялікія пласты беларускай мовы, проста поркаючыся ў кнігах, нават не разбіраючыся. Ёсць там дзесьці засталася ў нейкай мясціне жывая мова ці не, мы можам прам аднавіць. Мовазнаўцы. Кайф.
Я цалкам як это падтрымліваю вось гэты падыход. У нас там трошки будзе далей вот пра гэта, але то бок я вот таксама есть такое, што як это альбо спачатку трэба вывучыць, потым гаварыць, альбо гаварыць, вывучыць. Я лічу, што відавочна трэба пачаць гаварыць, і потым яно само ўсё Не, якраз таки не само ўсё прыйдзе. Трэба гаварыць, але патрошки нешта вучыць, то бок і тады вот будзе база. То бок ніхто ж не патрабуе вывучыць беларускую мову за год, за 5, то бок можна вучыць усё жыццё і будзе агонь. І тут трэба дадаць, калі вы хочаце купалавай ці там коласавай мовай гаварыць, кіньце. Яе ўжо няма. Вось. Бо, слово «сторона» мы не ўжываем, слово «знаць» паступова знікае, хаця добрае слово, дарэчы. І шмат прыназоўнік «к», он застаўся хіба ў розніцы, тыпу «да чорта к чорту». Да. Ну, вось, па факце... Першае і адзінае ў мяне, што ёсць. Вось, па факце толькі ў гэтым. Іх варта чытаць. І калі вы, дарэчы, хочаце даведацца пра багаццяў вось гэтай беларускай мовы на практыцы, пачытайце на ростанях коласаў. Вось яна добрая, так. Але гэта не значыць, што трэба пільнавацца ўсім, што там ёсць. Там шмат дыялектага, там шмат асаблівасці таго часу. І гэта нармальна. Вось. Але збольшага, я думаю, не праблема ў тым, што робіцца нейкая памылка пры ўмове, што вы імкняцеся так ці іначай і выпраўляць. Працягваючы твою адукацыйную дзейнасць в сацыяльных сетках, вось, у тебя есть несколько телеграм-каналаў. Есть канал «Слоўніча», где ты збираешь слоўнікі, якія датычаць беларускай мовы. Есть канал «Чытанка», где збираешь слоўнікі і тэксты на старабеларускай мове. Есть канал «Даведніча», где збираешь слоўнікі іншых славянскіх моў. Так. И есть канал «Полярацыя», так. где ты дасылаешь спасылкі на Quizlet, где збираешь наборы картак паводле розных кніг. Кніг, слоўнікаў, падручнікаў, так. Якая галоўная мэта ў кожнага тэлеграм-канала? Это больш як нейкія просто сховы, напрыклад, где ты гэта ўсё захоўваеш, і просто каб было, і для цябе, і для іншых людзей. Першапачаткова яны былі для ўласнага карыстання. Я для сябе гэта ўсё рабіў. Пасля падумаў, што чаму б гэта крышачку не падрабіць, не дадаваць да гэтага часу і рабіць для ўсіх увогуле. Вось. І таму першапачаткова з'явіўся канал «Полярацыя», по-моему, это ўсё пачалося. У мяне даўно была гэта ідэя. Ідэя, каб бясплатна праз тэлефон вы маглі вучыцца беларускай мове, прычым не берачы пад увагу, што дзесьці гэта вось у тэорыі адзін мовазнаўца спрачаецца, іншы мовазнаўца падтрымлівае, так? Штосьці. Не, ўсё прасцей. Гэта факт ужывання. Вось гэта ёсць. Все, вось, можете карыстацца. Плюс некаторыя даведнічкі і падручнікі. Там некалькі падручнікаў, по-моему, ёсць. Пра правапісы ёсць класычны, афіцыйны. І слоўнічкі, у тым ліку, вось апошні слоўнічак фемінітываў. Вось, неўзабаве з'явіцца там паводле кніг Фёдора Янкоўскага. Ён вельмі файна і цікава пісаў яго. Вот, калі хочаце, дарэчы, пачытаць штосьці цікавае, прыгожае, цікава напісанае, з багаццем, такім каларытам, Фёдор Янкоўскі. Вось, у яго вельмі файны. Мало у гэтых сацыяльных сетках, у інтэрнэтах. Так мала. Мала я шукаў. Мала букіністычны. Вось я збольшага там пазнаходзіў усё. Вось, але ён піша надзвычайна. Вось у яго ёсць зборнічак, само слова гаворыць. Гэта цуд. Вось калі хочаце проста паглыбіцца ў беларускую мову, што гэта, як яна працуе, жывая беларуская мова, вось ён. Гэта чалавек, які назапасіў шмат скарбаў. Гэта вось «Полярацыя». Асноўная ідэя, каб вы праз тэлефон проста, не ведаю, чакалі, як вось імбрык запарыць ваду згатуе, вось вы павучылі штосьці. Слоўнічак, першапачаткова ён таксама для ўласнага карыстання быў, бо я люблю поркацца ў слоўніках. І апрача гэтага, я зразумеў, што гэта будзе карысна, і шмат каму гэта карысна. Я ведаю вось людзей, якія вось мне пісалі, якія карыстаюцца, там якія музыку робяць, ёсць людзі, якія карыстаюцца гэтымі слоўнічкамі, і шмат людзей увогуле. Таму вось для іх, калі ласка, там не толькі слоўнікі, там матэрыялы увогуле. Вось там Міхал Федароўскі ёсць увесь. Яго знайшоў, яго доўга шукаў, знайшоў, і гэта таксама цуд, і ён, праўда, на польскай мове, але і ўсе прыклады беларускай мовы лацінкаю, але гэта варта чытання. Гэта вось, і ўсе такія матэрыялы, яны там. Таксама будуць дадавацца, я не хачу шмат чаго дадаць. Проста, гэта трэба ў нацыянальную бібліятэку ісці, бо я буду неўзабаве ўжо з нацыянальнай бібліятэкі цягаць туды. Вось. І чытанка па старабеларускай мове проста каб людзі разумелі, што гэта такое дадатнае, але проста каб людзі разумелі, што такое старабеларуская мова. Ну і даведнічак, праз то, што я займаюся мовамі славянскімі, яно вось, можа камусь цікава, я падзяліўся, але гэта не той, каб асноў.
Слухай, вось слоўнікамі вот для мяне, напрыклад, усё відавочна. То бок у мяне ёсць некаторыя захаваныя, то бок некая там база вот слоўніка, ну, па беларускай мове. Вось, з паліграцыяй. У мяне ёсць такое пытанне. Я калісьці карыстаўся вось гэтым квізлетам, і гэта капец як нязручна. А ты просто гэта мой досвед, то бок Я, дарэчы, часткова разумею. калі Добра. камусьці то бок гэта зручна, то бок калі ласка, это абы на карысць. Вось, просто мне падаецца, што гэта, напэўна, займае капец колькі часу, правильно? Ці там неяк усё можна... Першапачаткова яны былі на Анкі. Ага, я памятаю. Вось, там таксама не вельмі зручна гэта ўсё рабіць, але яно было крышачку зручнейшым для мяне пэўны час у карыстанні, але не ўсе маглі дазволіць сабе Анкі, тых, хто вось iOS, вось гэта ўсё там это платнае, таму я выбраў Quizlet. Трэба разумець, што ўсё, што я пішу, ну, вось в гэтых картках, гэта збольшага з кніг, з мастацкай літаратуры. І гэта чытаецца і адтуль выпісваецца жыўцом. Ну, то бок, это ўсё з паперы выпісваецца. Таму ноут мой, сябра мой, вось, і гэта, ну, гэта даволі доўгі працэс, так. Я паглядзеў просто карткі, мне было дуже цікава, пагатоў, што я разумею, што капец там колькі працы. Я такі, блин, это капец як нязручна. Я для сябе кажу, я просто Так, вот ну, такі, Quizlet, так. блин, это ж трэба вот кожную картку, так, это ж Міхась набіраў, думаю, Так, капец. але ідэя ў тым, тут зручна одна рэч. Ну, перша, у мяне платная версія, я выдаткаваўся, хаця я, звычайна, такога не раблю, яна вельмі зручная, там можна і пісаць, там шмат чаго. Але ідэя ў тым, што вы можаце на тэлефоне, вось седзячы просто на тэлефоне, запамінаць штосьці, просто гартаючы карткі, лева-права, вось свайпаць умоўна. Гэта вельмі зручная штука. Ну, магчыма, на тэлефоне. Так, на тэлефон... Я на кампутарах глядзеў. Ну, так... Дзень добры. У мяне ідэя палягала ў іншым. Людзі не гатовыя чытаць вялікія кнігі, і людзі не гатовыя пагатоў выпісваць. Адтуль для сябе занатоўваць, рабіць нейкія карткі, ці, баронь Бог, купляць шытачак для слоўнічка, каб запісваць навошта. Вось, а тут гэта ўсё ёсць, гэта ўсё зроблена, прычым, ну, вось, з пасылкай на літаратуру, і вось гэта можна карыстацца, і там, ну, залаціначкі, там тое, што можа дазволіць вам палепшыць беларускае маўленне, проста седзячы часам у тэлефоне, па 5 хвілін, прынамсі, на дзень, і яно ўжо... Ну, ладно, я, карацей, пратэстую з тэлефона, і потым будзе водгук. Вось, я гэта... Все, добра, дамовіліся. Кожны, хто піша вершы, мусіць мець некага найлюбага пісьменніка. Так. Хто твой? Топ-3 магу назваць, але ўсё адно гэта будзе недастаткова. Максім Гарэцкі, люблю, шаную, паважаю. Апрача гэтага, кагосьці такога незвычайнага трэба, можа быць, назваць, не ведаю. Хай гэта будзе яшчэ, вот, Максім Гарэцкі. Вельмі люблю Масея Сяднёва. Ну, ён вельмі спецыфічны, яго цяжка чытаць, але ён спецыфічны, вельмі цікавы спадар. І трэцяе, няхай будзе Алесь Гарун. Вельмі люблю Алеся Гаруна. Штосьці можаш прачытаць? Канстанцыя Буйла. О, не кажы, што жыццё набалела, і што на свеце жыць не хочаш болей ты, бо ўжо ад мук душа твая збалела, а ў жыцці столькі есть гразі і цемнаты. О, не кажы, што ты ў жыцці не маеш мэты, і што яе ніхто ў жыцці сваім не меў. Павінны мэтай быць усіх, шырыць прасвету, усіх, што тьму жыцця ўбачыць зё паспеў. Вось. Это класіка. Дарэчы, топ-4. Канстанцыя Буйла, яшчэ туды пойдзе. Вось. Так, у цябе ІП. У мяне ІП. Навошта? Ды таму што хачу працаваць з дарослымі, ну, свае курсы. Гэта вельмі важна, гэта трэба, на гэта ёсць попыт. І я... І толькі афіцыйна можна рабіць курсы, Ну, толькі з ІП. Так. Ёсць рэпетытарства, там іншая крышачку сістэма, але рэпетытарства гэта школьная праграма. Ну, то бок гэта іншая зусім. Вось. А я не вельмі хачу рыхтаваць да там ЦР, да чагосьці. Я хачу працаваць з людзьмі, якія хочуць гаварыць па-беларуску. І гэта ІП. І пагатоў я лічу, што я магу штосьці даць карыснае тым, хто прыйдзе да мяне на курсы. Вось, ну, прынамсі, досвед такі. І таму вось ІП. Вось. Наколькі было складана аформіць, гаворыць, што закрыць. Больш складана, чым адкрыць. Я не хачу правяраць гэту цезу. Не хачу. Але, насамрэч, адкрыць, ну, зноў жа, я вось з Бабруйска, я ў Бабруйску гэта ўсё рабіў, адпаведна. І
там святыя людзі сядзяць, я не ведаю, і ў падатковай, і в раённым аддзеле, дзе гэта ўсё вельмі цудоўныя людзі, яны са мной разбіраліся, там шмат смешных момантаў, таму што яны доўга спрачаліся, пад які артыкул гэты ІП адкрываць, таму што гэта нібыта дзяржаўная мова, а там ёсць толькі замежныя мовы, і ну вось і гэта, і там быў момант, калі жанчына тэлефанавала сваёй, ну, нейкай, значыцца, калезе і такая, вось пад які артыкул гэта падпадае, і яна такая, ну, так гэта ж не замежная мова, дзяржаўная, і яна такая, Лена, ты калі пачнеш беларускую мову вучыць, табе што, не як замежную трэба выкладаць, і сама шведская, ну, але яны ўсе ветліва ставіліся і да беларускай мовы, все, ну, зноў жа, у мяне ідэя такая, што я хачу ствараць прыемнае ўражанне на людзей, якія чуюць беларускую мову. Таму я заўжды ветліва, заўжды культурна, за рэдкім выняткам. Я вось магу штосьці, што такое рэзкае сказаць, ну гэта трэба, ну, адмысловы чалавек, там ужо нічога. Оба-на. Станкевіч паваліўся. Выбачайся. Зрынулі аўтарытэтаў. Вось, а так, ну, добренька насамрэч, усё хутченька атрымалася, усё, я вельмі рады, задаволены. Робіш ІП, то бок зрабіў ІП для курсаў. Раскажы трошкі вот пра курс, ну, то бок пра тое, што будзеш рабіць, што ўжо робіш. Добра, паспрабую караценька, бо насамрэч хацеў зрабіць, ну і хачу зрабіць многа чаго. Па-першае, гэта курсы для людзей, якія хочуць перайсці на беларускую мову, якія ўжо перайшлі на беларускую мову, але, ну, яны разумеюць, што ім трэба база нейкая, якія хочуць паглыбіцца. Вось гэта розныя курсы, бо, ну, гэта розныя патрэбы. Бо ёсць людзі, першае, пачаткоўцы, першыя людзі, ну, у мяне ёсць досвед яшчэ з цэнтра славянскіх моў культур з людзьмі, якія не гаварылі па-беларуску зусім, яны нават у школе не вучылі яе. Вось. То бок яны не з Беларусі. Ноль. Вось. Гэта цікавата, там свае нюансы, але гэта цікава. У іх беларуская мова як замежная. Так, фармальна так, ну і ў большасці беларускамоўцаў яна як замежная, насамрэч. Часткова. Не зусім, але часткова. Для тых, хто гаворыць па-беларуску, але разумее, што ёсць шмат памылак, заганаў і гэтак далей. Тых, хто пасля школы. Ну, вось, умоўна так. Вось гэта. І трэцяе, гэта для ўжо там паглыбленага ўзроўню, з усімі цяжкасцямі. Ну, культура маўлення, то бок вот так, такое. Прычым яно і ў тых курсах, ну ўсё пра культуру маўлення так ці інакш, але там ажно нюансы, там складанасці і імкненне зразумець, як працуе мова, як зноў жа сістэма. Гэта першае. Далей я вось ужо рыхтую амаль падрыхтаваныя матэрыялы для тых, хто хоча не хоча ісці на курсы, але для тых, хто хоча палепшыць увогуле культуру маўлення, і таму гэта будуць асобныя такія шыткі з найскладанейшымі там пытаннямі, момантамі, якія добра тлумачацца, і ну, там будуць заданні дадавацца асобным шыткам, вось па 3 тэмах, то бок там памылкі пра форму слова, як правільна ставіць граматычныя формы, пра то, як сказы будуюцца, таксама частыя памылкі, вось гэта ўсё. Вось такіх таксама там 3 шыткі на розныя тэмы, плюс заданні, вось я думаю, таксама іх у продаж зрабіць, і за дадатковую, ну, невялічкую, больш вышэйшую плату зрабіць яшчэ сістэму водгукаў. Не проста заданне там з адказамі, а вось калі што, можна напісаць. Ну, мне заўжды можна напісаць. Я вось, дарэчы, это моя праблема. Я не хачу манетызаваць, але я і так усім адказваю. Я не ведаю, што мне рабіць з гэтай. Ну, я не магу не адказваць. Вось. Таксама будуць такія міні-курс па вымаўленні, проста асобна па вымаўленні. Вось проста літаратурна-беларускае вымаўленне. Лацінка, вось шытачак таксама хачу зрабіць. І далей у мяне ёсць сумневы, рабіць ці не, але часам рабіць такія невялікія курсы там, на 8 заняткаў пра гісторыю беларускай мовы. Вось, бо гэта цікава, гэтага няма зусім, вось, але вось гэта там пра старабеларускую мову, якая яна, і чаму вечная праблема, ці звязана старабеларуская мова з сучаснай беларускай мовай, ці не звязана, хаця ў нас монаграфіі на гэтую тэму ўжо выходзіць, там вельмі ўсё цікава. Вось, і вось пра гэта паразбірацца было б карысна, я думаю. Вось, гэта што звязана з ІП. По-мойму, нічога не забыў. Ну яшчэ хачу, але гэта ўжо нават я не думаю, што я гэта буду неяк манетызаваць. Можа толькі на ахвяраванні выключна збірацца там раз на месяц дзесьці ў кавярні офлайн і вось гаварыць на нейкія тэмы, ну умоўна размоўнае штосьці. Вось, але я не думаю, што гэта трэба манетызаваць, то можа ахвяраванне ў найлепшым разе. Слухай, вот
людзі будуць глядзець і каб умоўна ім не перамотваць назад, дзе можна пачытаць пра кожны з курсаў, пра гэтыя кірункі, пра Мой ініцыятывы. Інстаграм, там гэта будзе распісана ўсё. Красці ў Інстаграме. У Інстаграме ўсё. Інстаграм, Спасылкі будуць. ну, я ў Тэлеграм не вельмі хачу, бо ну, там ўсё ж такі палірацыя гэта сваё і гэтак далей, не вельмі. Хаця, можа быць, і таксама туды, бо вось як пра курсы публікаваў, людзі з Тэлеграма да мяне прыйшлі, напрыклад. Вось. Таму будзе. У ўсіх сацыяльных сетках гэта так ці Ну, іначай добра. будзе. Спасылка на Інстаграме хаця будзе ў апісанні. Вось там будзе ўся інфармацыя пра курсы, пра ўсе праекты, нейкія ініцыятывы. Вось таму глядзіць. Ты робіш курсы. Пэўна, ты уважаеш, што вось тое, што сённяшнім днём, то бок, па-першае, што беларусам патрэбны курсы. Ну, я і так. І па-другое, што твае курсы, яны будуць лепшымі за тыя, якія ёсць сёння. Ну, я так думаю, што ёсць такое нейкае разуменне. Пытанне не ў параўнанні, а Так. якая перавага тваіх курсаў у параўнанні, груба кажучы, там з іншымі? Яны розныя. Яны аб'ёмам розныя, па-першае. Ну, у мяне даволі аб'ёмныя курсы. Гэта 3 месяцы заняткаў. Это даволі многа, двойчы на тыдзень. То бок, калі групавыя заняткі, гэта 90 хвілін, двойчы на тыдзень 3 месяцы. Але я глыбака перакананы, што толькі тады, калі вось вы 3 месяца, плюс это трэба разумець, это заняткі двойчы на тыдзень, але апрача гэтага это дамашняе заданне, апрача гэтага дадатковыя цікавінкі пра беларускую мову штодня. Толькі гэта дазволіць вам паглыбіцца і звыкнуцца з некаторымі рэчамі, якія вы, ну, можа, не вельмі, да которых вы не вельмі звыкліся. Вось. Вось тыя рэчы, якія такія нязвыклыя, вось, яно акурат і дазволіць вам палепшыць маўленне. Вось, гэта першы момант. Па-другое, мэты розныя нібыта. Вось я глядзеў курсы, яны крышачку розныя. То бок дзесьці падправіць лексіку, падправіць некаторыя памылкі, так, некаторыя. У мяне ідэя якая? Каб па выніку, неважна з якога там, які курс выбераце, который з іх, не важна, каб па выніку вы разумелі, што ёсць такое беларуская мова. Не проста умоўна навучыцца там правільныя словы ўжываць ці проста навучыцца тым словам, вось, а разумець, што такое беларуская мова, як яна працуе, і каб калі што, каб нават, напрыклад, вы ўзялі курс для пачаткоўцаў і у вас пасля была б магчымасць самім пры жаданні, пры хачэнні спраўджваць тое ці іншае, каб вы ўмелі гэта рабіць, умелі аналізаваць. Вось, бо беларуская мова, трэба разумець, яна цікавая тым, што яна змяняецца вельмі актыўна. Апошнія 30 гадоў яна вельмі моцна і цікава змянялася і змяняецца і цяпер. І вось пра гэта я і хачу гаварыць, расказваць, тлумачыць і вучыць. Ну, мне падаецца, што ўвогуле ёсць жаданне трошкі і пайсці ў тыя нейкія галіны, якія сённяшнім днём, ну, не закрытыя, бо, як ты кажаш, што не ўсе курсы закрываюць мову на ўсё, так, а ёсць жаданне трошкі вот. Так, просто зноў жа, я мала дзе бачыў, ну, амаль нідзе не бачыў, лагічна нейкае тлумачэнне, чаму мы цяпер кажам найчасцей каштоўнасцяў, а не каштоўнасцей. Дару, што перапыняю з гэтым, напрыклад, што чалавек недзе знайшоў вось правільны адказ каштоўнасцяў. То бок, ці багата людзей хоча паглыбляцца, вось, а чаму? Я патлумачу, рэч у тым, што беларуская мова, ну, так склалася, вось, але людзі беларускую мову спажываюць вельмі шмат праз чытанне, ну, таму што жывое маўленне не заўжды чуецца. І вось, каб не было блытаніны, я не кажу, што мы там трэба завучваць, як казаць, каштоўнасці ці каштоўнасцяў. Не, літаральна некалькі сказаў могуць патлумачыць, чаму гэта так. Усё. Просто усвядоміць для сябе гэтую рэч, што яна ёсць, і прыняць, і ісці далей. Гэта не для таго, каб навучыцца гаварыць правільную форму, выбраць іх правільную. Мова складанейшая за вось гэты выбар, што вось адно правільна, другое памылковае, найчасцей. А каб вы маглі арыентавацца ў беларускай мове, вось, і разумець, што, ну, вось тут напісана так, я кажу так, окей. Вось. Пра прыняць. Курсы пра прыняць. Ну, то бок, некае ўнутранае больш разуменне. Так, так. То бок, зноў жа, гэта ўсё, ну, аснова маўлення, практыка маўлення, то бок, карыстанне моваю. Без гэтага, ну, мы нікуды не пойдзем. Але пры гэтым, каб было разуменне, што гэта такое, што такое беларуская мова, бо шмат і міфаў з гэтым, і хочацца пры гэтым, ну, гаварыць прыгожа. Вось, таму вось гэта ўсё ў сукупнасці, вось курсы. Вось, дзесьці яны больш паглыбленыя ў некаторыя моманты, дзесьці не, але тым не менш. Разумею. Я вось апошняе пытанне наконт курсаў.
такое трошки. Чаго такое? Всё, я пайшоў. Глядзі, я, калі што, цалкам падтрымваю ідэю таго, што за працу людзей варта плаціць грошы, асабліва, што датычыць адукацыі. Асабліва ў Беларусі. Так. Дзякуй. Вось, але твае вось курсы, яны платныя. Так. І пры гэтым ты даволі часта падкрэсліваеш, што ты за дармовую адукацыю. Так, это правда. Вось. Я патлумачу. Іначай я не выжыву. Не, вот... Гэта калі вельмі проста, калі вельмі складана. Я адкажу, большасць матэрыялаў, якія я выкладаю, яны бясплатныя. То бок палірацыя бясплатныя, слоўнічкі бясплатныя. Плюс я працягваю гэта рабіць. Яно не спыняецца на гэтым. Я хачу рабіць бясплатныя таксама шмат якія рэчы, але цяпер я ў сітуацыі, я хачу цалкам пайсці вось у гэта. Цалкам пайсці. Магчыма, дзесьці ў мяне і будуць падпрацоўкі нейкія, але вось. І праз гэта я маю жыць. Ось такая цікавіначка атрымліваецца. А каб жыць, трэба грошы. Капіталістычна. І таму я вось і ставлю, прычым цэннікі, дарэчы, ну вось, калі аб'ектыўна, я, можа быць, чагосьці не ведаю, я магу памыляцца. Але там яны даволі недарагія атрымліваюцца. Хотя я могу помыляться тут, коли что, вы сами можете проверить. Не-не-не, я кажу, что я за, я наоборот. Добро, что у тебя платные курсы нарасти. Просто тут момент жа ў тым, что гэта не просто я зрабіў матэрыялы, выклаў. Гэта 3 месяцы, курсы 3 месяцы, напрыклад, ідуць. І гэтыя 3 месяцы, гэта вельмі... Ну, я не скажу цяжкая праца, бо яна мне падабаецца. Гэта вельмі няпростая праца, таму што апрача домашніх заданняў, апрача тлумачэнняў, напрыклад, все гэтыя 3 месяцы у вас ёсць магчымасць задаваць мне якія хаця пытанні, нават такія вылічыце самыя дурныя. Дурных пытанняў не бывае, калі што. І я на іх адказваю, прычым заўжды падрабязваць, хто ў мяне вучыўся, яны ведаюць. Я магу на одно простае пытанне адказаць, ну, вось тэкстам, які, ну, вось, там, дзень добрый. Просто каб, ну, паглыбіцца ў гэта, патлумачыць. Таму я лічу, што адукацыя мае быць бясплатная, але, ну, так трэба. Ну і, дарэчы, ведаеце, што калі людзі атрымваюць нават нібыта за нейкія дармовыя рэчы, яны атрымваюць грошы, то бок яны адчуваюць гэтую вось падтрыму фінансавую, нават калі яна нейкая невялікая, гэта ўсё адно прыемна, і гэта матывуе людзей працаваць. Это правда. Ось, асабліва, калі ты займаешся такую важную рэчу, такую важную справу, то бок, ну, беларуская мова, адукацыя — гэта наша спадчына. Ты з Бабруйску? Так. Ганарыся тым, што Бабруйску? Я шчыры бабруец, адназначна. Агонь. 3 прычыны, каб наведаць Бабруйск. Бабруйск. Ну, гэта цудоўны горад. Добра. Аб'ектыўнай прычыны. Самы вялікі неабласны горад. Раз. Па-другое, там ёсць бабры. Ну, можа, ўжо і не жывы, але ёсць. А па-трэцяе, там проста прыгожа і бярэзіна. Ну, гэта цуд. Таму туды. Ці багата ў Бабруйску беларускамоўных людзей? Сітуацыя. Ёсць. Я скажу, што ёсць. Добра, ёсць беларускамоўныя. То бок яшчэ адна прычына, каб наведаць Бабруйск. Яшчэ адна прычына. Прыязджайце і зрабіце ў Бабруйску больш беларускамоўных. Паехалі. Найпрасцейшы спосаб вывучыць беларускую мову ў 25-м годзе. Гаварыць. Гаварыць на ёй і слухаць, спажываць яе, так ці іначай. Всё. Бо колькі вы падручнікаў не чыталі, вы не навучыцеся гаварыць без гаварэння. Вось ты, як стваральнік кантэнту пра беларускую мову, як ты ставішся да відэа, у якіх людзі заклікаюць не ствараць кантэнт пра мову, гісторыю, культуру, бо гэтага нібыта да халеры, і вось трэба здымаць нешта на іншыя тэмы. Я вас вельмі прашу, я нічога больш не ўмею. Ну, я ведаю толькі пра беларускую мову, я магу толькі пра беларускую мову, ну, я магу пра іншы, але вам гэта не вельмі цікава. Я не ведаю, што на такое адказаць. То бок, я згодны, што трэба кантэнту больш. Табе не падаецца, што насамрэч не так багата кантэнту пра... Ну, вот, я не ведаю хто вот процьму стварае кантэнту пра беларускую мову, пра гісторыю, пра культуру. Ну, пра культуру можа трошкі неяк, хаця таксама я не магу назваць. Так, карацей, у мяне ёсць тэорыя на гэты конт. Ідэя вось у чым. Шмат людзей, які ствараюць беларускамоўны кантэнт, так, яны так ці іначай закранаюць беларускую мову. Ну, часам допісы там топ-10 словаў. І гэта заўжды тыя самыя словы. Ну, найчасцей. Топ-10 памылак, тыя самыя памылкі. Будзем 1000 разоў. І таму у людзей можа складваецца такое ўражанне,
што вось так усе і што Мгм. контенту много. Насамрэч аб'ектыўна якаснага контенту, просто не скажу, не магу ацэньваць, але яго мала. Ну вось факт у гэтым. Ёсць некалькі сторонак у тым жа Інстаграме, якія даволі якасныя, тут пытанняў няма, але іх усё адно мала. Але трэба пры гэтым яшчэ дадаць заразом з тым, што кожны, хто піша пра беларускую мову і расказвае, яны расказваюць найчасцей пра розныя зусім. Мгм. Короче, ты просишь, каб дали тебе спокой. Не, мне просто парадокс у тым, што мне ніхто не піша Не, спыні пісаць. И просто я Нема часто такого. натыкаюсь на некие Так. такие виды и думаю, божух на... Я разумею, для мяне гэта трошку дзіўна, бо мне здаецца яго замала, але ну людзям лепей відаць, яны ж так Мгм. адчуваюць, аднак пры гэтым я нічога іншага не ўмею. Мгм. Прабачце мяне, калі ласачка. Слухай, як ты ставішся, такая трошки, мені падаецца такое маё пытанне, як ты ставішся до трасянкі, як да этапу у вывучэнні беларускай мовы? Гэта тое, што мы называем трасянкаю. Не, вот павярхоўна для Просто звычайных людзей. я называю, давай так, я тры сказы укладуся, тры сказы, не вялікія, але тры. То, што мы называем трасянкаю, калі пераходзім з расійскай мовы на беларускую, гэта не трасянка, а і гэтай памылкі, якія у вас ёсць, расійска-беларускія словы, гэта ок, гэта нармальна. Всё. То, што ёсць трасянкаю, гэта ўжо іншае. Гэта працэс фактычна пераходу з беларускай мовы на расійскую, і гэта ёсць блага. Я адказаў. Як ставішся да таго, што некаторыя людзі ставяць трасянку як мэту, як мэту вывучэння, то бок ты даходзіш да такога, то бок як абы не па-расейску і вот усё. Ці ёсць это беларускай мовай? Ці гэта сапсаваная расейская? Не ведаю, просто тут... Я просто натыкаўся на такое. Ну, на маю думку, напрыклад, калі ты размаўляеш, і у цябе адно слово расейскае, адно слово беларускае, адно слово расійскае. Гэта блага. Вось гэта. Гэта блага, так нельга рабіць. Ну, то бок, яно так будзе, Відавочна, я скажу, што але трэба пры гэтым ісці далей. Чаму гэта не вельмі добра? Ну, таму што акурат так пачалося знікненне шырокага ўжывання беларускай мовы. Вось. Акурат змяшэнне словаў, уплыў расійскай мовы. Ну, зноў жа, гэта не беларуская мова, яна не унікальная тут у гэтым сэнсе, трэба сказаць. Вось. Але акурат праз гэта. Таму у гэтым сэнсе, калі беларускай мовай гаворыць, бо гэта ваша спадчына, вы забываецеся на частку спадчыны. Не вельмі разумею такое, калі шчыра, але ну калі людзі такі ёсць, я не сустракаў, таму мне цяжка сказаць. Я просто бачу, я быў здзіўлены, што мне напісаў умоўна так 1-2 чалавекі, я такой, тыпу, я збольшага гавару па-беларуску і ок, збольшага. Так. Такія людзі ёсць і ну добра, мы нічога не можам рабіць. Але я гэтага не вельмі разумею, ну трэба заўжды паляпшаць беларускую мову. Гэта не значыць, што трэба сядзець вучыць яе, просто раз-пораз паляпшаць. Вот мы з табою вот гэта умоўна трошки працяг гэтай тэмы, і мы, падаецца, тут ужо ў інтэрв'ю пра гэта гаварылі. Ты вось нядаўна ў інтэрв'ю Слаўцэнтру сказаў, што лепш рабіць нешта з памылкамі, чым не рабіць нічога. Так. Вось, і якраз такі, падаецца, у нас інтэрв'ю на нейкім у такім вось ключы, што мне падаецца, што у гэтым ёсць нейкая такая праблема, што вот не ўсе відавочна, там можа не большая частка, але вот ёсць людзі, якія, грубо кажучы, пераходзяць на беларускую мову, і потым вот ужо год-два, вот я кажу, ёсць праекты, ёсць розныя блогі, якія я вывучаю беларускую мову 3 гады, я за імі гляджу 3 гады, і яны вось 3 гады робяць адны і тыя ж памылкі. Ну, гэта нядобра. То бок, калі я кажу, што трэба не баяцца памылак, калі вы штосьці робіце, гэта значыць, што калі вы штосьці робіце, хутчэй за ўсё будуць памылкі, гэта факт. У нашых магчымасцях зрабіць гэтых памылак меней. Вось. Да гэтага і заклікаю. То бок, калі вы шануеце беларускую мову, ці спадчыну, ці сваю культуру, з розных мэтаў людзі пераходзяць, проста яна вам падабаецца. Яна такая, якая яна ёсць. І каб яе прыняць такое, якая яна ёсць, калі ласка, павучыце, што гэта такое часам. Вось. Ну, не ў сэнсе, што вот там пачытайце, вы нічога не ведаеце, не, ў сэнсе паляпшайце перыядычна тыя моманты, бо часам вы проста, я з уласнага досведу скажу, вось як я пераходзіў на беларускую мову, вы часам можаце нават не ведаць, што ёсць памылка там, дзе вы кажаце. Вось, таму толькі для гэтых вось павучыце, пачытайце, гэта карысна. Я гэта таксама раблю дагэтуль, калі што. Гэта нармальна, гэта не зняважліва. Ты вось, дарэчы, гаворыш, сам так робіш, і у мяне вот якраз наступнае пытанне, я хацеў сказаць, што усе памыляюцца,
Я памыляюся, я хочу, дарэчы, відэа зрабіць сваімі памылкамі. Дарэчы, топава. Вось. Памыляецца Я памыляюся. Міхась таксама. Гэта нармальна. Гэта дзіўна, але это нормально. Да ўсе памыляюцца, Караткевіча ну, паслухайце. так. Быкова паслухайце, усе памыляюцца. Я хацеў спытацца, вось ці ёсць у цябе вот ці заўважаеш нейкую вот сваю памылку, вот одну, две, три, вот ты можаш расказаць, вот я вот заўсёды гавару там, не ведаю, что-то вот такое. Я, напрыклад, у мяне адна з такіх штук, я даволі часта гавару слова «да». То бок, я не заўсёды магу, я намагаюся кантраляваць, але вот ўсё ж такі досвед расійскамоўны. Цяжка сказаць, яны бываюць розныя насамрэч, ну, даволі розныя. Я магу дзесьці сказаць там, слова «праць» неправільна прасмяняю, там, я праю, я магу так сказаць, ну, прымаю. Вось, я ведаю, правільна пяру. Больш таго, дыялектнай формы нават ведаю. Але тым не менш. Памыляцца, ну, можна. Вось, мне цяжка сказаць. Правда, цяжка сказаць. Такого, напэўна, чагось вот грунтоўнага, ну, вось, грунтоўнага няма. Часам у мяне чамусьці бывае, я вось забываюся мяккасць прашупілявіць нармальна. Часам будет такое чамусьці, не ведаю. Але гэта там, ну, на занятках гэтага не бывае, але вось так, вось міжсобку часам бывае. Ну, у цябе такое, яно як это... так, то бок больш такое, у бок туды. Просто яно шапілявае. Нестандартна беларускае. Яно шапілявае. Яны шапілявыя у беларускай Ну, я ось ведаю па-іншаму, таму мы, напэўна, пра гэта не будзем спрашацца. Ой, давайте. Колькі было? 15 тысяч? 30 тысяч падабаек, і мы робім відэаспрэчку. Добра. Можа, ёсць нейкая памылка, якую робяць вот іншыя людзі, беларускамоўныя, і ты, вот, магчыма, ну, не тое, што я трыся, але ты, ну, ты такі, як так можна рабіць? Ну, нейкая такая вот штука, што, божухна. Няма, але, вось, быў адзін момант. Раскрыў. Няма, але. Калісьці, у Каленкавічах, гэта было, я падышоў да вакзале купіць гарбаты. Я кажу, дайце мне, калі ласка, кубачак гарбаты. І мне жанчына з патосом сказала: молодой человек, вы вообще-то, может, не знаете просто, но гарбата – это вообще-то когда на вот этих вот на травах, это не чай. Вот. Поэтому, пожалуйста, если вы хотите чаю, скажите чай. Вот. І мяне не з'ятрыла тое, што там, ну, мяне паправілі, што чалавек там не ведае, чай, гарбата, сінонімы, калі што. Вось. А тое, што з такім патосам, мне гэта было сказана, я такі... А я стаю, я ж не магу сказаць, ну, спадарыня, пачнём. Ну, я не магу сказаць. Мог бы збольшага, але, ну, жанчыну шкада, і, ну, вось, я адмагу, але, ну, не, вось. І вось такое мяне крышачку, ну, разлавала. Не разлавала, не правильно, ну, раз'юшала, вось. Вось цікава, што вот ты з такім сутыкнуўся у рэальным жыцці. Я з такім, напрыклад, у жыцці не стыкаюся, а вот, напрыклад, у каментарах, так. Вот даволі часта людзі вот, ну, з такой перакананасцю пішуць, я думаю, так. Капец, там... Ну, часцей ездзіў у Каленкавіча. Вось, так, вось. Але, ну, вось, у мяне такое стаўленне толькі часам злуе, калі людзі вельмі пераканана пішуць штосьці, пры гэтым, ну, яны відавочна не вельмі ў гэтым разбіраюцца, не вельмі знаюцца на гэта. Вось, гэта мяне трошачку злуе. Это вот у мяне з апошняга такая вот была гісторыя пра вось гэтыя формы паўтраця, паўчварта. Вот яны ёсць у тлумачальным слоўніку, карацей, яны ёсць у нейкіх афіцыйных, яны там, магчыма, абмежаваныя з пазнакамі. Так, але, то бок яны ёсць, і просто цікава, што людзі прыходзяць і яны пішуць, то бок што такога няма. І такой думаеш, ну, калі нават у афіцыйных ёсць, і ты такой думаеш, адкуль столькі перакананасці? Слухай, гэта ж працуе в адваротны бок. Ну, вось, напрыклад, слова 90, вот калі калі Карскі пісаў свае беларусаў, і ён пісаў слова 90, беларусы не ведаюць. Карыстаемся 90. 90. Моё любляное, просто. У сэрцы. Ну, просто гэта можа працаваць. 70, 80, 90. Паважаем, прымаем. Можна так не гаварыць. Бліц. Я буду адказваць караценька. Хутчэй за ўсё. Так. Акадэмічны правапіс альбо класічны? Я пайшоў, я не магу. Добра. Для душы класычны, для працы, карыстання і сацыяльных сетак афіцыйных. А для чагось яшчэ дзе славіцца?
Арабіца. Сюди, Арабіца. Твоя самая улюбленная страва? Мачанка, нехай будзе. Бабруйск Бабруйск. альбо Що там було? Менск? Бабруйск. Пробачте, ви що, ви бачили Бабруйск? Бабруйск альбо Мачанка? Не глядзіце ніколі, я павідаю. Бабруйск. Ну ладно. Звышздольнасць, якой бы хацеў валодаць? Памятаць усё. Вось. Не умею так. Хочацца. Кірыліца або лацінка? Кірыліца. Чаму? Больш гістарычная, больш традыцыйная ў свой час і ўсё. Ну і цяпер на ёй пішуць тэксты. Збольшага амаль усе. Табе наколькі ну, в сэнсе, вот такі. Я спакойна стаўлюся, проста кірыліца, яна мае вельмі доўгую гісторыю. Не, я зразумеў, у кантэксце вот такого вот просто у нас усё Кірыліца. і там. Кірыліца. Окей. Кірыліца. Найлепшае, што ёсць у Беларусі, гэта Беларусы. дранікі з мукою ці без? Без. Это что-то не дранікі. Место альбо вёска? Вёска. Вёска альбо Бабруйск? І это, дарэчы, адлюстраванне выразу лагічны тупік. Бабруйск. Я хочу вернуться еще раз. Ну, я хочу быць у Бабруйску, але вёска. Вёска. Найвялікшая крыніца натхнення? Каханне. Хто малюе усе твае відарысы, вось гэтыя допісы і аватаркі? Каханне. Каханне? Так. Так. Каханне альбо вёска? Ладно, гэта жарт. А ніводнага дня ты не можаш пражыць без... Ды шмат чаго, ну... Кніжак, кахання, натхнення. Ну, кахання, кніжак, натхнення. Пабачце, кахання, кніжак, натхнення, вось. Згушчанка. Глыбоцкая. Або Рагачоўская. Рагачоўская? Рагачоўская? Рагачоўская. Яна смачнейшая. Ну і апошняе. Як адрадзіць веліч беларускай? Это бліц. Ну, ты такія пытанні ў бліц Ну, ты закідваеш. паспрабуй. Караценька. Як адрадзіць веліч беларускай мовы? Хутка, а што мне бліц адказваць? Не ведаю. Ну, я правда не ведаю. Добра, з натхненнем, запалам і працытаваць, значыцца, сыса. Што там, калі па зорах парасе твой апошні шлях праляжа, памірае ажыта сей, рунь пра сейбіта раскажа. Вось. Усім запомніць, занатаваць і кожны дзень паўтараць. На гэтым у нас все. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Купальской ночью зоры тонуть у рацеры, бить огонь танцует тень. Купальской